Вітаю усіх. Сёння у нас далей дэстрэндинг. Далей працягваем. Будем ісці далей па сюжэце, дзе скончылі учора. Для тых, хто чакаў, што стрым пачнецца паўгадзіны назад, я вельмі выбачаюся, я распавяду, чаму затрымаўся трошки пазней. Ось. Зараз у нас есть асноўны заказ. Мы можем, в прынцыпе, яго зрабіць. Ну так, у нас, в прынцыпе, і выбары-то невялікі. Ось, вітаю. Я сёння спазніўся, я прям ведаю гэта, таму што я прачнуўся за 3 хвіліны да пачатку стрыма. Я перанёс сёння гадзіннік. Учора я яго перанёс. Я вырашыў, што навошта мне гэты гадзіннік, які званіць у 8:30 за 1,5 гадзіны да стрыма. Я ж усё роўна пад яго не ўстаю. І ўсё роўна, як па гадзінніку ўстаю ў 9:30. Я перанёс свой гадзіннік на 9:20. Это больш актуальны як бы час, правильно? Я перанёс гадзіннік і прапусціў сёння, карацей, увогуле ледзь прачнуўся у 9:50 там штосьці, 57, там 55, ледзь падняўся і ўсё яшчэ ў сябе не прыйшоў. Праспаў так, я літаральна праспаў, я прыбраў гадзіннік, які я думаў, што ён бессэнсоўны, ён стаяў на 8:30. Я прачынаўся, выключаў яго і ў 9:30 я ўставаў, то бок праз гадзіну я ўставаў. Ось, а то і 9:40 я ўставаў, то бок, нормально так, ён абсолютно нічога не рабіў. Ось, але мне падаецца, унутраны гадзіннік мой такі, вось прыкладна гадзінка, я табе дам яшчэ паспаць, ты можаш прачнуцца пасля гэтага, зараз я праспаў за гэтага. Так, ладненько. Давайте трошки яшчэ дадзім часу падсабрацца людзям, бо зараз хутчэй пайдзе катсцэна. Мы толькі што, как нагадваю, у нас стрым скончыўся на тым, што мы адпусцілі дзяўчынак, усю каманду амаль Магеллана. Так, больш у нас там 7 чалавек усяго падаецца. У нас застаецца Тарман, Каточак, Хартман. І ўсё атрымліваецца, нікога больш на борту няма. Чарлі, калі яго лічыць. Ось. У выніку, як бы, асноўная моц каманды, рэальна, яны самыя моцныя персонажы ў гульне. Яны, па сутнасці, з'ехалі за часткамі для Магеллана. Магеллан зараз даволі моцна пашкоджаны пасля бойкі, сутычкі з роботам здаравенным. Тож яна такая, мне самому цікава, хто такая Tomorrow, але мне нешта падказвае, што гэта ложны след. Наконт вось ідэі, што Tomorrow гэта Лу. Я толькі зараз заўважыў, бачыце? Тут зонтики... не, пачакайце, гэта карабіны, я падумаў, гэта зонтики. Не так цікава. Толькі для трэніраваных аператараў. Цікаво. Гэта што? Так. Што такое ўвогуле? Нешта выбуховае. Просто небяспека, нешта небяспечная каністра. Там не падпісана, што за яна? Серыйнік нават нейкі ёсць. Ладно. Заліп занадта. Я, можа, не прачнуўся до конца яшчэ. Давайте бяром асноўны заказ. Мы сёння... Давайте так, я апішу прыкладна план на сёння. Я перад тым, як яго ўзяць, а то зараз зноў жа катсцэна пойдзе, я не змогу патлумачыць. Можа быць, катсцэна пойдзе. Мне патрэбна... Глобальна па сюжэце мне патрэбна падключыць вось гэты South for Not. Па-моему, так яны называюць. Але, каб яго падключыць, мне патрэбна яшчэ некалькі тэрыторый узяць. Як вы бачыце, тут, у прынцыпе, даволі шмат тэрыторый трэба падключаць.
Я планую ісці па сюжэце. Так, у мяне быў момант, калі я жадаў па сутнасці вырашыць штосьці з ну захадам, мне там дадатковых квестаў да халеры не зроблена. Вось. І можа быць варта гэта было бы зрабіць. Кота панясло. На Матон Блейд 2 отправляецца 1000, дзякую. Я бы можа гэтым бы заняўся, але не сёння. Сёння у меня настрой далей па сюжэце ісці, будзем ісці далей прасоўвацца. Я думаю, што калі мы спалучым большую частку, я ўжо вярнуся туды, калі спалучым большую частку. Паглядзім яшчэ, куды мяне сюжэт правядзе. Вось, так што сёння такі ж план, як і учора. Мы ідзем па сюжэце, і калі нам прапануюць падключыць кагосьці з боку, мы ідзем падключаем кагосьці з боку. Ось. Давайте сюжэт. Ось. А наступны у нас гэта падабраць згублены груз і вярнуць яго сюды. Наш груз, якая-нибудь інфармацыя аб ім ёсць? Так. Фантомны каваль. Угу. Група гейзераў заявілася, і яна там будуць біці, там патрэбна будзе падрыхтавацца. Ёсць згублены груз, каб вярнуць фантомнаму кавалю рэчы для яго даследаванняў. Добра. Люцик літаральна ён, каб вы разумелі, ён нешта апошнім часам ён прям не высыпаецца. Мне падаецца, у нас падаецца кот ашалеў. Ён рэальна, я не ведаю, як гэта патлумачыць нават. Ён не тое, каб прям нармальна спіць, мне падаецца, для кота. Ён носіцца больш часу днём, не спіць. Ну, ведаеце, дагэтуль іх расклад быў такі, што яны пабегаюць, супакояцца і спяць, караце, амаль увесь дзень. А тут, атрымліваецца, учора, пакуль жонка не сышла, ну, яна пайшла там па справах, вось у сярэдзіне дня, дзесьці а другое, трэцяй, толькі тады кот прылёг і заснуў. Пакуль жонка была ў хаце, ён не супакоіваўся яму. Ну, яна нешта рабіла, там хадзіла і так далей, так. І ён усё не мог супакоіцца, яго ўсё насіла, так. Вось яна сышла, ён нарэшце пайшоў паспаць хаця б. Хаця б падвыспаўся потым. Але я не разумею, што за халера, кот, ты чаму не спіш днём? Так, добра. Маршрут мы зразумелі, нам спатрэбіцца рыштунак. Я трошки прадзяўбаўся. Мне падаецца, мне так, гранаты з крывёю ёсць набор. Нават гранаты для захопа ёсць. Так, а гэта штука для біці не зусім не падыходзіць, так? Так, абсалютна не падыходзіць. Ну ладно, я думаю, што гэта такое. Пакуль не праблема, але просто здзіўляе, чаму кот не супакойваецца. Ось, мог бы спакойненько просто ўзяць, ды і... Можа, яго турбуе штосьці, можа, яго да лекара трэба адвесці. Ну, не ведаю. Просто, блин, я вось нават не ведаю. Давайте возьмем, як звычайна, лёгкую вінтоўку. Супраць біці. Мне, насамрэч, мне нават драбавік спадабаўся больш. Давайте вось гэтыя. Легкавесны шатган, ён мала месца займае. Таму што вінтоўка, яна нейкая такая. Так, вось, ён пойдзе туды. Нам спатрэбіцца яшчэ, акрамя гэтага, нам з біці просто магчыма прыйдзецца прям змагацца. Акрамя гэтага, нам спатрэбіцца лесвіцы. Якара у нас 3 штукі ёсць. Магчыма, спатрэбіцца больш. Давайте, адзін яшчэ. Ось гэты набор. Гэта ўсё на Сэма вешаем. А якія-небудзь яшчэ паляпшэнні у нас ёсць карысныя? Мне падаецца, даўно мне не давалі паляпшэнняў нейкіх. Інжынер рэжым, але мне так не патрэбныя.
Что-нибудь яшчэ? Зарадка для машыны. Палепшанае кіраванне, хутчэй будаваць. Ну, давайте будаўніцтва больш хуткае. Чаму бы не? Вазочак не возьмем? Так у мяне ёсць вазочак один. Дадаткова мне не патрэбна. Мне ж праз горы зноў жа. Я не бачу сэнса ў двух вазочках праз горы, калі лезеш. Таму што час ад часу патрэбна ўсё нагрузіць на спіну. Прыгажусь такая, а? Вось. Трэба ж на спіну нагрузіць рэчы. І як я іх нагружу, калі мне там уже занято ўсё. Ну, ось, караці, у нас ремонт ідзе корабля, даючы Магеллан захрас трошки. Мне варыянт ёсць. Мне пралезці паспрабаваць вось тут, альбо больш палогі вось сюды. Я думаю, я сюды пайду. Альтэрнатыва гэта катапульта. І пры гэтым хтосьці, ну, зрабіў ужо катапульту. Як думаеце, катапульта дастрэліць так высока? Мне пытаецца, не. Давайте паглядзім. Папярэдняя катапульта, ну я даволі пад наклонам яшчэ стрэльнуў, так? Яна вось так зрабіла. І мяне прызямліла. Блин, ну я нават не ведаю. Файна было б паставіць дзесьці катапульту. На DaVinci Original Sin 2 правілася 2500, дзякую вялікі. Мне ў першы час гульня дроваік больш падабалася, куды-небудзь ты трапіш. Праблема не ў тым, што трапіш, не трапіш, а ў тым, што неяк нават у першай частцы, ну, у гэтай частцы, я не памятаю, як у першай было, неяк складана надымажыць нармальна вінтоўкай, нават калі на высокага ўзроўня. Кулямёту яшчэ салідна, то бок, ну, кулямёт сур'ёзнае пашкоджанне наносіць. А дробавік прям моц, асабіста супраць вось гэтых, ну, пачвар. Не пачвар, а роботаў. Мне дробавік супраць меху падабаецца. Так, вось я на мехах ацаніў. Я там выпадкова яго падабраў. Вось, я больш фанат, канешне, гэтых самых, ну, вінтовак, але, ну, у гульнях мне дробавікі не вельмі падабаюцца, акрамя неабходнасці. Вось, калі яна рэальна моц, калі у вас часта хорарах. Ведаеце, у хорарах, карацей, крута дробавікі. Ведаеце, чаму? Таму што калі на вас пачвара такая, выскачыла в упор, і вы такі дыш просто зрабілі. Вось тады яно круто, калі ты прям баішся. Гэта значыць, што пачвара будзе хутчэй да вас скакаць паблізу, і вы ей прям у твар. Вось гэта калі я дробавікі прям люблю. Дазваляюць трымаць дыстанцыю. Другі вазочак для алтагоблінса, як другі сняданак для хобіца. Ну, як ёсць. Я кажу, мне не вельмі падабаецца тое, што у мяне будзе тады... Вазочак сам па сабе даволі шмат месца займае, так? І калі я... маску апрануў? Не, пакуль яшчэ не патрэбна, так? Калі у вас вазочак другі, ён займае месца, у вас на спіне яшчэ больш вагі, так? Ну, не вагі, а як бы размеркавана горш. Вось, менш баланса. А час часу вам патрэбна залезці яшчэ вышэй, там, дзе-небудзь, карацей, па сутнасці пазбавіцца вазочка аднаго. То бок сабраць прыйдзецца ўсё на спіну. І калі вы прям нагрузіліся, вы можете сабе нагрузіць один вазочак, і вы гэта як неяк выцягнеце на спіне. А калі вы два вазочка нагрузіце, то ўжо аніяк. Мне здаецца, я на звычайных біце акрамя гранат ніколі нічога не выкарыстоўвала. Гэта на выпадак, калі мяне ўцягнуць. Ну, тыпу, калі сітуацыя пойдзе не так. Я для гэтага браў. А так у мяне гранат хапае, і я хутчэй ўсё буду гранатамі чысціць прям тэрыторыю. Два разы туды-сюды па вяроўцы. Ну вось у гэтым план, то бок. Просто заганяць Сэма. Я скажу, гэты абутак настолькі ультыматыўны, у яго такая высокая трываласць, так добра ён утрымлівае гэта самае баланс, що я нават не ведаю, навошта мне іншы любы. Ну, акрамя бясшумнага.
Ось, але бесшумно мне там падаецца зараз і падчэплены якраз. Так што па сутнасці вось яна мая камбінацыя, вось гэты круты абутак і плюс яшчэ ціхі абутак, калі патрэбна нешта па сталсу рабіць. Я могу прям далёка-далёка адвесці. Такія ўжо, блин, моманты просто ў гарах. Кайфовыя. Я гэтых скриншотикаў сабе панарабіў. Прям ужо нормально так. Я не падаецца, ні ў однай гульне столькі фотарэжыму не карыстаўся. Я іх рабіць, я ўвогуле пачаў хаця бы фотарэжымам карыстацца для таго, каб аб'явы для стрымоў рабіць. Таму што раней увогуле я не... Ну, ледзь-ледзь карыстаўся, а ў дэстрэндингу прям просто для сябе хочацца нешта захаваць. Так, маска ўжо спатрэбіцца, тут паветра скончваецца. Дзе яна там, вось яна. Тут ужо ў масцы пойдзем. Можна скарыстацца вось той катапультай чалавека. Тут для нейкага інжынера выбухоўка ўвогуле. Чалавек пакінуў. А мне ж зусім не па дарозе будзе інжынеру занесці, так? Тут ёсць цікавая... Можна занесці інжынеру, калі мы пойдзем вось так. Ну, блин, гэта настолькі... Не, давайте я не буду. Што абяцаў, то і раблю. Ось. У таго, блин, ва мне, конечно, супрацівіцца, але... Што абяцаў, то і раблю. Мы сёння па сюжэце ідзем у асноўным. Так. Для мяккага спуску я якраз таки скарыстаюся гэтай катапультай. Дарэчы, што цікава, ніхто яе яшчэ не лайкаў, не карыстаўся. На табе, чалавеча. Я скарыстаюся. Што цікава, у гарах не толькі каб шмат рэсурсаў якіх-небудзь. Так. Не цікава, як... Ага, гэта максімальна, па сутнасці, вугал, пад які можна стрэльнуць, гэта вось гэта. То бок, праз гару гэту я бы не стрэльнуў у любым выпадку. А можна неяк паглядзець яшчэ? Ну, просто было б файна, каб камеру можна было пакруціць неяк, каб паглядзець, куды я лячу-то. А то мне не зразумела, куды я там прызямлюся. Давайте туды. Нормально, вось якраз. Навоста інжынера выбухоўка, там хутчэй можа быць ён аэра нешта там інжынер. Вось, і яму можа быць паліва патрэбна. Ось, таму што... Ну, па сутнасці, я думаю, што там просто паліва. Маё меркаванне. Просто яно як бы не стабільнае. Але я не разбіраўся, не праглядаў, што там за груз дакладна. Тут ёсць груз для хронабіолага, тут недалёка. Блин, так шкада трошкі нават просто пакідаць тут. Але мне неэфектыўна, мне літаральна ў адваротны бок патрэбна. Давайте пакінем мне. Опа, хіральная больш.
Поблизу могут быть BT уже. Так, вот оно запустилось. Давайте попьем водички. Нам спотребится. Здесь поблизу есть гейзеры. За их был выкинутый груз першопочатково, за яким мы идем. Так, давайте выносить их прям. Я скористаюся гранатами першого узровня спочатку. А ти не помреш так, так? Мені потрібно третю кинуть. Куди на тебе уходить-то? 3 шло уже. Чотири. На одного. Мне спотребится прям шмат, коли я так жадаю робить. Опа. Там є ще. Дивно червоне ніякі. А що за дивно червоне? Я ніж таких не пам'ятаю. Опс. Не трималося. Той червоний я ще не скончився. Скільки вас тут? І он ще живий. Що за холера? Що з червоними не так? Я не трапил, что ли? Просто в этом проблема. Да блин. Да что такое? Чему я не помираю? Что ты мне так? Да что не так-то? Дайте-ка момент, у меня чантка возникла. Я стільки гранат на його потратив. Блін, я навіть не ведаю. Там є ще один червоний з'явився. І він хутко-хутко відправився отсюда. Ну, це просто продовбана граната, все. Ладно, пошли отсюда просто. Дивно. Ну, ось мені подається фиг з ними. Просто що... Тут шмат прям. О, мене зауважив хтось знизу. Прям подо мною був. Мне подається буде бойка. Я ще зауважили, так? Ап! Зачепилися, так? Буде бойка. Отчепитесь от меня.
Отчепитесь. Да блин. Мне ж мой груз все равно потребно. У меня есть липучка это тикиган. Что за фигня? Так, липучка знал. Ну, в принципе, я так-то не думаю, что проблема. Я уже могу спокойно. Так, я могу идти. Ладно. Писай на язык. Не-не-не-не-не-не. Гума. Ладно, холера есть гумой. Где это червоне? Я не розумію, що за яне. Щоб яны не робили, яны мне не сябры. Оп. Магнітні початки тут. Яшчэ. Вогуле ў снезе там маль закапаны. Давай, проходим. Ну цікаво, як яны ў масцы чують, могуць чуць моё дыханне? Я ж, ну, у масцы, правильно? То як я дыхаю, павінна быць не так чутно. Цікаво. Ну ладно. Давайте груз забираем. Мне падаецца, лепей абысці просто. О, тут хтось скрыню пакінуў. О, тут такая тэрыторыя прям под бойку з боссом. І музычка пайшла далей. Мы цябе пра гэты пачатак расказвалі. Так, я іх ужо пэўны час атрымаў, так. Мне падаецца, трэба было браць, карацей, як яго. Трэба было браць груз для хронабіолага і ўсё ж такі наведаць хронабіолага і там у абход абысці. Таму што па сутнасці мне прям зноў праз гэтую ж лакацыю патрэбна. А давайте мы... У нас ПХК лишний ёсць, мне падаецца, адзін. Я падбіраў па дарозе зараз. Давайте вежу пабудуем. Мне цікава. Вежа ж не адзначае мне, наколькі памятаю, вежа не адзначае, дзе ворагі. Ну, у сэнсе біці. Ворагаў то звычайных адзначае, вось біці не. Буду дыхаеш, як той Дарт Вейдер. Ну, цудоўна ж дыхаю, што вы, астма, гэта вам не жарт. Смяюцца яны. Ну, то бок я бачу груз, але што там дзе? Ну, наш шлях, каб мы просто шлі, мы бы пашлі вось так. Вось он там, фантомны каваль ёсць. Вось там ёсць груз для яго. Але там біці. Я магу ў гэтым паштовіке нешта зрабіць? Типу гранат яшчэ. Таму што гранат няма, ну, як бы што я зраблю.
Вітуса, ну з маски виходить же кисень кудись, може під тиском. Ну, може быть. Может быть. Так, это инженеру поветранному этому. Я могу... Так, ось, зарабить гранаты. Есть у меня такая махчимость. Колькі яны? Яны патрабуюць гумы і хералія. Просто іх... Я не ведаю чаму, а на чырвоных не працуе ні халеры. Мне не падабаецца. Что за хрень? Ага, ну і гэтай гумы і хераліі мне патрэбна свае аддаць. Гумы пры гэтым... Ну там гума валялася, дарэчы, па дарозе. Кераміка, біоты. Вось там гума, але там сярод гэтых усіх біці. Альбо просто ў абход. Забіць і ў абход пайсці. Ну, конечно, файны маршрут быў бы, глядзіце, вось мне сюды ўвогуле патрэбна, так? Ведаеце, мы пойдзем праз біці, таму што выбара я асабіста не бачу. Нам настолькі далёка абыходзіць гэту даліну патрэбна. Яна занадта зручная. Пойдзем тут. Як думаете, вазочкавы стелс можа? Давайте вазочкавы стелс. Мы бяром зараз грузы. Сюды. Мы перавяжем гэта. Каб у нас не згубілася. Вернемся нават да гэтага паштовага яшчыка, так. Чалавек тут пакінуў абы дзе па сутнасці груз, так. У гэтым паштовіку. Я заберу адсюль груз, можа штосьці пакінуў. Так. Што... А, вось, ёсць ад чалавека яшчэ груз. Лесвіцы, шотган ёсць яшчэ адзін. Ладно, забяром гэта. Груз, я его вось сюды перакладу. Лесвіца дадатковая, давайте забяром. Стелсовую голагранату мы даверым гэтым людям. А, не, навошта? Не той, каб шмат месца займае. Стелсовую голагранату. Не, я, ведаеце, я замест гэтага лепей свой ПХК скарыстаю. І пабудую тут сховішча. Пачыць. Дарэчы, тут месца выглядае вельмі падобна на месца з гэтым гарачымі крыніцамі. Не? Тут нідзе няма? Слабы гук ёсць. Вось у там напрамку ёсць. Але вельмі слабенькі, то бок далёка яшчэ. Можа быць вельмі далёка. Голаграната. Да шо вы там сабе панапрыдумвалі? Голаграната нормальная, голографічная. Так. Так, это все не то, не то. Да. Переключить будинок. Мне под... Не то. Обожух Так. ПХК, брать будинок. Вось, сховище. Место для адпачынку просто сабе зробім. І таким чынам мы ігру сабе адрамантуем і іншым гульцам будзе. Мне праецца карысна.
Ось, цудоўна. Ой, зараз пайшлі. Ён же не чуе вазочак, правильно? Вазочак это для яго незнаёмыя тэхналогіі. Можа мы по правому боку неяк праехаць можам. Ну, праехаць, праісці. Оп. Увогуле эмбрыён, па сутнасці. Оп. Ёсць. Мінус. Тут яшчэ ёсць. Зноў абсалютна маленькія біці. Так. Отправили их. Я змагу гэтага яшчэ так же сама. Есть. Оп. У нас яшчэ... Там яшчэ мікра быў. Так, тихо, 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 тихо. Ці працуе вазочак пры разряджанай батарэйцы? Ён працуе не ад батарэйкі, ён працуе ад хіралія нашага. Давай теперь размеркуем груз. Гэта мы отправим у контейнер. Так, ёсць. Ён працуе ад хіралія, то бок у мяне за карыстанне вазочка карыстаецца хіралій. Я могу их хотя бы так перамагчы? Не могу. Яны ўвогуле не забіваемыя, што ли? Ну, типу, не з'явілася, я падышоў вельмі блізка, але не з'явілася нават магчымасці іх. О, у мяне сеў гэта самае. Можа... А есть магчымасць батарэйку тут дзесьці паставіць? Мне цікава, мне на маску ушло уся электрычнасць, альбо што? Куды яна падзелася? Так. Маска, давай-ка ты яе ў заплечнік. Яна прям сожрала мне. Просто без экзоскелета Боки прям не так-то просто по снегу ходить. Маска амаль бессэнсоўная. Разумеў. Не падаецца, што бачыў, там рухаецца. Альбо мне падалося. Мы зараз выберемся спецыяльна
з гэтай тэрыторыі. Гэта не туды, куды нам патрэбна. Але план у наступным, што мы зараз адыдзем, паставім сабе генератор у бяспечным месцы дзе-небудзь. Я магу яго прям зараз ужо ставіць, альбо мне скажуць занадта блізка ў небяспечным месцы. Так, генератор. Можна. Давайте генератор тут. Так, гэта сэкономіць нам... Оп, і генератор пайшоў, усё. Нормально. І электрычнасці сабе атрымалі, і вады папілі, усё цудоўна. Мы гатовы па новай. Маска амаль бессэнсоўная. Ну, яна... Я хацеў пракаментаваць гэта. Яна як бы мае сэнс, просто пры тым, колькі яна карыстае электрычнасці, гэта жорстка. Калі б яна была больш эфектыўная, я бы яшчэ падумаў. Лайк ад BT атрымалі. Не пытайце чаму, але BT задаволены. Зноў гэтыя чырвоненькія. У снезе батарэя хутчэй з'ядаецца. Ну, я скажу, што... Оу. Здравяк. А ў мяне гранат больше не засталося, так? Крывавых. Это для захопа гранаты. Ну так, засталіся вось яны. Шо? Смецце па сутнасці. Ось, у снезе батарейка хутчэй з'ядаецца, а вось хутчэй ўсё мне маска з'ела. Таму што нават і блізка са снегам, ну, столькі не з'ядае. Калі вы паглядзіце зараз на карыстанне маёй электрычнасці, там запас прям сышоў вельмі моцна. Давайте паверху просто тут пройдзем. Тут яшчэ паспакайней. Пакет з крывёю. Які мне не вельмі патрэбны. А, ну вось я абышоў. Так. Тут вельмі мала месцаў, дзе яна патрэбна, і ты хутка з іх сыходзіш. Шкала задушвання занадта павольна запаўняецца. Зразумеў. Бумерангам? Ну, бумерангам, як бы... Ён жа ж не заб'е іх імгненна. Упс. Божухна. Послизнуўся. Да, холера. Just shake it off. Shake it off. Давай. Отшапитесь. Отшапитесь. У нас там уже контейнер одного з грузаў полностью знішчаны. Я бачу сховішся, давайте да яго. Новага свайго будаваць не буду, просто скарыстаюся існуючым. Это мы ў той бок горы перасякаем. Мы зараз вяртаемся ў гару, таму што наш груз па сутнасці ў іншым месцы. Ну і месца доставы. Давайте да сховішся таго. Калі паглядзець, вось, за ўвесь час у мяне батарэйкі там ледзь-ледзь скарысталася. Калі я маску апрануў, то паляціць вельмі хутка.
Як там Лу? Напужана. Напужана. Не вельмі дапамагаем. Чамусьці прям увогуле не дапамагае. Настрой не расце прям абсалютна ніяк. Так, і вось зараз самае вялікае пытанне гэта... А, ну вось абсерваторыя гэта, і праз яе можна перайсці на той бок і спакойненька там прайсці уніз. Гэта самы просты варыянт, мне падаецца. Адзінае, як звычайна мы ўначы нешта па гарах вошкаемся. То бок да таго месца, дзе груз трэба было забраць, мы ўжо прыйшлі. Я цяпер ідзем да канчатковага пункта. Так, так, так. То бок, ну, мы схадзілі, нам па сутнасці было забіці, дастаўка не атрымалася. Мы прыйшлі як бы ў тое месца, забралі груз, і вось зараз ідзем у канчатковую кропку. Я ўсё правильно патлумачыў. Так, а па сутнасці мне лабараторыя патрэбна, так? Дзе яна? Можна я просто на мапе адзначыць? Яна ж наперадзе дзесьці павінна быць. Калі я не памыляюся. Ну, яна павінна быць прям перада мной наперадзе. Няўжо, калі мне туды не патрэбна, мне не адзначае гэтага месца? Падаецца, што так. Файна было бы ведаць, таму што яно вельмі добры арыентыр. Тут яно паблізу. А, вось можна па лініі там па сувязі заўважыць. Туды ідзем. Амаль прыйшлі. Ну, як мінімум прыйшлі да перавала гэтага. Каля перавала там ужо пасля яго засталося амаль нічога. Тэма Tomorrow пайшла. Так, а мне патрэбна... Вось там хутчэй ўсё будзе, так? Так, я ўсё правильно зразумеў. Tomorrow нейкі тэрмінатар з будучыні. Ну, загадка Tomorrow даволі мне цікава. Типу, мы
Нам амаль не расказваюць, але мне падаецца ўсё, што з Лу адбываецца, нам патлумачыць неяк па-іншаму. Мне ўсё ж таки падаецца, нам занадта шмат тыркалі Томорроу у твар, так каб просто збіць з панталыку, каб мы самі сабе панапрыдумвалі тэорыі, але ўсё не так. У нас не хапае кавалкаў пацверджання, якія у нас ёсць толькі здагадкі. Я частку груза, можа быць, тут скінуў. Ну, даверу іншым дастаўшчыкам. Усё акрамя... Ну, хутчэй ўсё прям усё акрамя галоўнага груза. Это была пастка ад Кадзімы. Ну, такое магчыма. Ну, гэта ў яго стылі было бы. Па сутнасці, даць табе... Падаецца, табе далі дастатковая інфармацыя, так? Ён, карацей, гэты прыём ён выкарыстоўваў у першым дэстрэнінгу, у Metal Gear Solid 5, у трэцім Metal Gear, а гэта ўсе гульні, якія я гуляў у яго. Ён, карацей, робіць пастку ў сэнсе таго, што ён робіць нешта, ён робіць некалькі слояў вось гэтых вось дагадак, так? Прыгажосць такая. Вау. Можна неяк ось, каб брама не было бачна. Вау, прыгажосць. Вось, карацей, ён робіць, скажем так, 3 узроўні пастак. Ну, не пастак, а вось гэтых вось спойлераў у гульне. Першае, тое, што вельмі лёгка здагадацца, так? Тое, што вы такія, о, я ведаю наперад. І ён такіх раскідавае даволі шмат. Ну, то бок, то наступнае чаканне у вас, вам падаецца, што гульня наіўная і стваральнік наіўны, так? Гэта, па сутнасці, проста дым, каб вы менш лавілі больш складаную другі ўзровень. Другі ўзровень можна здагадацца, вам выдаецца дастаткова штук для таго, каб здагадацца, час ад часу не даючы ніякага, ну, не спалучаючы рэчы. Вось мне падаецца, з Tomorrow гэта вось другі ўзровень. Нам як бы оно спалучаецца, але быццам бы штосьці не так. І там, можа быць, яно мы альбо правільна здагадаліся, альбо неправільна здагадаліся. І трэці ўзровень, гэта вы хер здагадаецеся. Вам падказкі раскіданы так, што вы думаеце, што яны частка другого ўзроўня. Ось такое прыкладна. Есці код там. Нешта шурудзіць, дайце-ка момант. Падаецца, ўсё нармальна. Так, гэта у нас Мазерхуд вельмі далёка. Зусім не па дарозе. Зусім не па дарозе. Вось гэта нам па дарозе. Адзіная. Яе мы і пакінем. Усё астатняе пойдзе. А чаму я закінуў? І ў мяне ўсё яшчэ так шмат груза. А, ну так, яно так і ёсць. Давайте перапрацуем спецыяльныя сплавы. Мне цяпер падаецца, што ўсе нашыя здагадкі пра Tomorrow памылковыя, робіцца ўсё больш цікава. Так, мне падаецца, што гэта ўсё не тое. Але яно яшчэ расцягнута ў часе, то бок нам не даюць такога прям фідбэка, скажем так, на нашу здагадку. То бок, калі вы глядзіце фільм, як бы вы здагадаліся ў фільме, правільна, неправільна, праз 1,5 гадзіны вы даведаецеся адказ. Вы можете неправільна абсалютна, ну, у звычайных, ну, па тыпу, калі вы фільмы глядзіце, вось, то у вас, вам адказ дадуць усё роўна праз гадзіну-паўтары. Вось, неважна, што будзеце вы рабіць штосьці з гэтым, не будзеце. Калі вы гуляеце ў гульню, у вас ёсць да халеры час, каб падумаць. І вы яшчэ 10 разоў пасумнявацца пачнеце. Там один грузаў папяровы самалётик, так. Все правильно, гэта для аэрачэла, карацей. Спецыяльная штука для даследавання нізкай
гэта у горных умовах, каб аэрадынаміку адсочваць. Не бачу, у чым твоя праблема, мегапазерскі. Можа, у нас по дороге... Не, он же не даст нам нечто по дороге, так? Пайшли, чым. Коты гоняют нечто. О, тут прям лестница вниз есть. Ну, нам туди і потрібно, так що по лестнице пошли. Долман танчить? Давайте поглядим. Не, Долман просто висит. Оп, музычка изменилась, на жаль. Новенький трек. А яшчэ чырвоны самурай. З ім увогуле... Ну, ён гукі лу выдаваў. Давайте так, хутчэй за ўсё, гэтым. Як мы і думалі, калі я агучваў гэтую тэорыю, па-моему, такая тэорыя была, што Хіггс знаходзіцца на сваім беразе, і нікуды ён не выбіраўся свайго берага. І з-за таго, што ён кантралюе свае гэтыя роботы, так, ну, вось нам прям пацвердзілі, што гэта робот, а не ён жывы, гэта ўсё галаграма, то ён хутчэй ўсё там і ёсць. І ён проста выкарыстоўвае хіральную сетку як месца, у якім ён можа карыстацца сваім жа целам як бы зробленым. Пытанне, навошта ён гэтае цела спрабуе ратаваць? Чаму ён рэальна спрабуе яго кожны раз ратаваць? Яму няма неабходнасці, ён жа можа мільён такіх панаствараць, правильно? То бок незразумела на вось гэты момант. Навошта яму клапаціцца? Ён у першы раз збег, прям збег, напужаўся і збег ад самурая. Вось, у другі раз ён таксама з карабля збег. А сам ён не мог сабе самолётик зрабіць? Не, яму патрэбны асабісты самолётик. Гэта ж высокія навуковыя, тонкая тэхніка. Я не разумею сам сабе зрабіць. Смешны які. Так, гэта меха аватара, нават татуіровак не было. Так. Ну, зноў жа ён там па тыпу з... Ён бы мог сабе татуіроўкі дадаць на меха аватару. Так, а дзе там? Вось туды нам патрэбна. Засталося ўжо 8-8 мы прыйшлі. Ці ён гэта самалётик зрабіў, запусціў, потым заказаў у портера, каб яму яго назад прынеслі. Магчыма. Ну, гэта ж ўсё ж такі рэдкая тэхналогія, і не заўсёды даступна. Дарэчы, калі Хіггс скажа Долману, што яшчэ адна бяздушная лялька, мне падалося, што ён гэта і пра сябе. Магчыма. Ну ён жа стварыў, тыпу, сабе... У яго ж шмат такіх. Вось. Ён можа быць не абавязкова пра сябе, ён можа увогуле пра гэты самы. Ну, пра сваіх машын. Нейка цікавая. Ладно. Да, става.
the stuff. That's going above and beyond. You're one hell of a guy. Seriously. Sit tight. I'll confirm the contents of your cargo right away. Some of the finest looking cargo I've ever seen. I'm happy. Happy Pappy. Good job finding this. Honestly, I'd already written it off as lost. І частку ще додаткового груза. There's На no другую denying зірку не your хапило. incredible skill, and I really can't thank you enough. I'd like you to put this shelter on the chiral network. Ён такі ж, як я, так. Я вось эту думку не скончыў, нешта прерваўся. Ну, шмат усяго, калі гуляеш, оно не заўсёды атрымліваецца нармальна думку скончваць. Яно ў рэальным жыцці то не вельмі заўсёды атрымліваецца. Тут яшчэ шмат фактараў, штосьці адбываецца, на штосьці паглядзець ёсць. Дык вось, Хікс у нас на беразе, так? І вось гэта самурай, які... Я не думаю, што гэта Лу прям. Я сумняваюся, я не ўпэўнены, што ёсць Лу. Я думаю, Лу няма ўсё ж такі. Але цікава, хто карыстаецца, ну, па-першае, гукамі Лу, а па-другое, ну, я не ведаю, можа быць, гэта... Хто... У нас просто не хапае на самурая у нас не хапае прям дэталяў касмічна, у нас просто нічога на яго няма. Хіральная шок-кэнон. Што? Часціцамі хіралія страляе на спецыяльнай хвалі, і гэта выкарыстоўвае хіральныя крышталікі. Гледзячы на тое, што она вельмі глосная, хіральныя часціцы могуць праходзіць скрозь сцены і вырубаць людзей, і наносіць вялікія пашкоджанні біці і мехам. Ага, яна настолькі моцная, што ёй немагчыма карыстацца ў руках, ёй патрэбна паставіць на зямлю. Нейкая прям убер-машына, калі вы можете сабе дазволіць просто паставіць кропку атакі, ну, на адной кропцы замацавацца і адстрэльвацца. Але страляе хіраліем. Цікава, колькі хіралія яна выкарыстоўвае за стрэл. Таму што, па сутнасці, вырубаць людзей скрозь сцены, гэта прям неблага. Seems it was developed with the aid of an unknown technology, which I've taken to calling ghost tech. From what I can tell, it reacts to chiral radiation on a specific wavelength. The reason I mention it is because the chiral shock cannon data I shared with you is the product of research that leverages this principle. The chiral radiation it generates can pass through objects without destroying them. Practically speaking, this means you can incapacitate enemies hiding behind walls and such. It should also deal damage to BTs and mechs as well. It's pretty powerful as far as ranged weapons go. You can't use it without anchoring it to the ground first, though. Makes a lot of noise, too. Gotta think before you fire. You know, even I've heard stories about Higgs and his plans. So if the chiral shock cannon helps you stop him, that'll make my day. And if you can deliver my research data to South Fort Knot, you should be able to get some new and improved tech to help you out. There's a lot of other folks on this mountain doing specialized research. If you bring them onto the chiral network too, I'm sure they'll hook you up with all kinds of goodies. I came here with the advance expedition, actually. Tagged along with this one researcher. I guess you could say we were like mentor and student. Can't go anywhere without tripping over stranded cargo in these parts, you see. The stuff we found was like nothing we'd ever seen before. Invaluable materials for our Ён шмат расказвае, не хадзілі па канкрэтыцы. So, when my mentor was about to leave for South Fort Knot, I realized that I wanted to stay put. I thought that if I got this place on the chiral network, I'd be able to share future discoveries made here much more easily. Moving forward, I expect that my efficiency will increase substantially, allowing me to be of greater use to you and others. Не, ну кулемет, конечно, крутые. It fires a focused bolt of chiral radiation generated on a very specific wavelength. Packs a powerful punch, and is perfect for incapacitating distant enemies. It's also great against mechs. Even the ones with thick armor should take significant damage from it.
Hell, this spectrum of chiral radiation is also proven to be effective against BTs. Ну там па ўсіх параметрах гэтая пушка, якую ён, грамату, якую ён нам даў, ну там кулямёт такі здаравенны, ён па сутнасці супраць усяго і максімальная проста самая ультыматыўная зброя ў гульні, я так разумею, проста не мабільная ніяк. They've got some quality facilities of their own, you know. Bet they could use them to make you something even more impressive. Па сутнасці я магу базу гэтых самых бандытаў, калі мне не шкада хералія, я магу проста базу бандытаў чысціць тупа ёй. Паставіць у зручным месцы і проста перастраляць усю базу. Well, I'm familiar with the tar therapist, at least. He's researching potential applications of the stuff as a healing agent. While his specialty is medicine, he's also well-versed in various tar phenomena. If all that sounds interesting, it might be worth seeking him out. However, it doesn't seem like he's posted any urgent orders recently. So I'd say your best bet is to find cargo that didn't make it to him and try to deliver it to his shelter yourself. It's entirely possible he might be able to offer you things neither one of us can possibly imagine. Добра, ён узгадаў персанажа, да якога даставы увогуле няма. То бок, ну, проста няма нічаму, чаго яму дастаўляць, але можна пазнаходзіць грусы і проста прынесці яму. Гэта по типу тэрапеўт, смалавы тэрапеўт, ён, карацей, выкарыстоўвае для лячэння смалу. Якім чынам, і ён ведае яшчэ, у яго даволі шырокія веды смалы ўвогуле. I'm still concerned about the armed survivalists to the south of here, not to mention Higgs and his future plans. So I'll be rooting for you to keep on doing what you can to make things better for us all. I don't know if I can come up with anything else to help with that, but I'm willing to give it a try. Your support would be appreciated too. Anyway, I'm prepping some cargo I'd like taken to South Fort Knott. You're headed that way, right? Be warned that this cargo can explode if handled improperly and should be considered Добра, вельмі небяспечны груз, якой ёсць. So if Цудоўна. and when you take this main order, handle it with the utmost care. Good luck with everything. I'll see you around. Зноў закрыты канал з прэзідэнтам. Sudden call. Once again, I'm contacting you via our dedicated private line. No one else will be able to listen in on our conversation. I'll get to the point. Has Charlie ever behaved in a manner you felt was suspicious? О, а ты, типа, не поводил себя His credibility, подозрительно. as routinely calculated by APAS, appears to have dropped sharply. Despite attempting to confirm his credentials via the UCA's National ID Registry, it does not appear anyone has ever actually met the man. It may well be the case that he does not even exist. A ghost, so to speak. I can only hope that my suspicions are unfounded. For now, Sam, proceed to South Fort Knott and put it on the chiral network as planned. It is imperative that we improve the DHV Magellan's capabilities to better contend with Higgs and his forces. And the sooner we connect all of Australia to the network, the better. When you are ready to proceed, you can pick up your next main order from the delivery terminal at this facility. Хтосьці ведае больш пра смалу, чым Тарман, ну вось на здзіўленне. Гэта самае. Да тэрапеўта трэба талончык узяць пачатку за месяц. О, каб за месяц. Добра. Мне яны абодва не падабаюцца, але гэты прэзідэнт больш. Мне яны абодва прыкладна аднолькава не падабаюцца. Мне гэта... Вось она дастала. Мне вельмі не падабаецца, калі хтосьці мной камандуе, і гэтыя двое бясконца мне загады даюць. Мне за гэта зараз фрэджайл не падабаецца. Мне, можа быць, за гэтага я вельмі чулівы да такого, калі табе кажуць, ідзі і зрабі вось гэта. Не пытаюць, калі ласка, можаш вось гэта зрабіць, а такі па тыпу, ну, загадамі размаўляюць. Ёсць такія людзі, якія толькі загадамі размаўляюць, абсалютна не могуць па-іншаму. Вось, вельмі раздражняе. Пры гэтым яны размаўляюць такое нават у рэальным жыцці, то бок не тое, каб ён там камандзір нейкага палка быў альбо штось такое, не, просто блин, чалавек так размаўляе. Вось гэта раздражняе, прям я не магу вам патлумачыць як. Так. Не ёсць штосьці прям ужо, што можна выкідваць па сутнасці. Болаган моцна пашкоджаны. Яго пазбавімся і раздрукуем па-новым. Стікіган таксама можна па-новаму друкаваць ужо.
Это ўсё ў парадку яшчэ. Ну так, гэта па сутнасці ўсё. Болаган і стікіган. Раздрукуем по новой. Есть президент, а есть презики. Розница величезная. Ну, вось. Я короче, не доверяю ни тому, ни другому. Яны для мяне поўная лухта. Не падабаюцца гэтыя людзі. Так, а те, што я збіраўся зрабіць? Яго... Давайте гранат сабе зробім крывавых. Потому что BT могуць бы заўсёды быць праблемай. Лепей супраць іх хоць што-небудзь мець. Драбавік я пакіну, дарэчы. Няхай будзе з сабой драбавік. Таму што шчыра зброя ў гэтай частцы яна важней, чым што-небудзь яшчэ. Я магу лесвіцу разабраць. У мяне 3 лесвіцы і 2 якары. Мне столькі не патрэбна. Давайте гранаты. Болаган і стікіган, так. Давайте болаган як мінімум раздрукуем. Стікіганы я рэдка карыстаю зараз. Так, гэта ўсё на мяне. Так можна размаўляць толькі каточкам. Пакармі мяне, адчыні мне дзверы, зачыні. Ну, дык яны, нават яны не размаўляюць. Так, яны табе такія мяу-мяу-мяу, мяу-мяу, і ты такі, ну добра. Ладно, як скажаш. Можа там калі ласачка ёсць, адкуль мы ведаем. Так, і заказ туды, прям далёка. Ну, варыянта асабіста няма такога прям. Можа ПХК дадатковы. А, я хацеў разабраць там некаторыя рэсурсы. У мяне 3 лесвіцы, гэта ўжо не спатрэбіцца столькі. І столькі... Калі я іду асабіста ўніз, лесвіца не настолькі эфектыўная. 2 лесвіцы адпраўляем, няхай будзе адна. Якара. Абодва поўныя, давайте больш пашкоджаныя аддадзім. Мінус якары. Ну і ўсё, упакаваліся максімальна. Забіраем небяспечны груз. Дарэчы, наконт груза. Што ў мяне зараз у вазочку? Гэта запыт на доставу быў, так? Чалавек жадаў, каб я даставіў. Я не магу яго даверыць нікаму. Блін, а гэта зусім у іншы бок, вельмі далёка. Навошта я яго ўзяў? Мне так шкада ўжо. Блин. Давайте покладу просто у яшчык тут сюда. Прыватны. Мне падаецца, ніколі я не даставлю яго. Падзяліцца... А, не, пачакайце, а можна падзяліцца з іншымі гульцамі? А, ну гэта па сутнасці якраз таки даверыць іншым гульцам. Я просто разгружу яго, няхай ляжыць. Вось. Няхай ляжыць, хто-небудзь да забярэ. Правильно? У меня з раніцы, адчыні шафу, я хочу там сядзець. Не замінай мне жаваць матузок, не даставай мяне з шафы. Ого, яшчэ лакацыі там. І мы нават праз адну пройдзем, я так разумею, ну, по тыпу, тэрапеўт дзесьці вось тут будзе, хутчэй за ўсё. Альбо ўвогуле вось тут. Ну добра, калі мы для гэтага, для чэла знойдзем груз па дарозе, мы абавязкова прынесем яму. Таму што гэта новая тэрыторыя, якую я хацеў бы адчыніць. О, выбухоўка гэта небяспечная. Выбухне, калі атрымае шмат пашкоджанняў за адзін удар. Таксама выбухне, калі набярэ дастаткова пашкоджанняў. Ну, альбо шмат пашкоджанняў за адзін удар, альбо просто накопіцца пашкоджанняў.
Асцярожная перавозка. Ну, карацей, небяспеку розную пазбягаем. Мы ў вазочак гэта ўсё управляем. І пайшлі. Варта іх пазнаёміць 100%. Пазнаёмім абавязкова. Уніз па дарозе. Па дарозе, у сэнсе, уніз з гары пойдзем. Я працую над ракетай? Што? Ну, добра. Ён працуе над ракетай. Супрацьлётаючых біцей. Давайте, может быть, тут пачнём. Хутенька. Бо Сэм ужо ўвесь там абмёрз, мне падаецца. Так, дачакайся раніцы, калі ласка, сам яшчэ спі, адпачывай. Пагрэем Сэма, адправім яго ў душ і потым пойдзем. Сам бачце, які чысты. Долман, што ты думаеш? Feeling well rested after some quality shut-eye? Why don't you try freshening up with a shower? Sam, I think it's high time we get going. All this relaxation is no good for my sciatica. Блин, гэта Сэм, нам, мне падаецца, патрэбна ісці. Усё гэта адпачынкі, гэта для мяне не вельмі добра. Такі, які нахрен адпачынкі Сэм тут адпахаў, халера, абмарозіў сабе, што толькі магчыма. Давайте проверим лум. It's okay. It's alright. Долман мне таксама не падабаецца. Ну, да Долмана... Што? Што такое Долман зноў? Nothing like a warm shower after a hard day's labor. Як Right, звычайна. Sam? Не вельмі карысна нейкі каментары. Долман, ну, Долман такое... Як бы, не той, каб ён прям не падабаецца. Я разумею гэтых персонажаў, але другая частка, калі ў першай частцы была параноя такая пэўная з персонажамі, так? То другая яшчэ больш моцны варыянт гэтай параноя. Не вельмі фанаты такога. Так, пачакайце-ка, я ў том напрамку іду ўвогуле. Мне падаецца, не. Давайте ўніз, ось сюды. Для гэтага тэрапеўта нешта пакуль нічога не бачна. Я кажу, самы прадказальны гэтым разам Хікс. Ну, плюс-мінус так ёсць.
давайте ПХК. Ну ладно, спочатку гэты груз, а потом ПХК заберем. Типу, абсолютно любой персонаж може апануцца злом. Не, яно, типу, глядзіце, ну, гэта хутчэй нават у першай частцы. Усе персонажы з сакрэтикамі, так? Не кожны, усе замкнутыя, не жадаюць нешта расказаць. Яны па тыпу такія ўсе адкрытыя, але пры гэтым ты ні халеры пра іх не ведаеш. Вось, і гэта вось момант недаверу пэўнай, ён у мяне, тыпу, плюс-мінус сувязь адразу гэта з гэтым самым Дэдманам, але нават Дэдман, ён такі, тыпу, не ведае меж, калі саму у яго гаптафобія, альбо што там, ну, не памятаю, як называецца. І ён людзей не любіць. І тут да яго Дэдман усё лезе і лезе абдымацца, так? І мне Хартман падабаўся. Вось, таму што Хартман такі, ну, лёгкі, скажем так, чалавек. Хоць і з праблемамі сваімі, велічэзнымі праблемамі. Але гэта не тыпу, мае праблемы, гэта мая праблема, вось такое. Вось. Фрэджайл нармальна ўспрымаў, але Фрэджайл, па сутнасці, ніяк не ўдзельнічала. То бок, ну, яна нічаго не... У яе жаданняў сама было 0. Типу, ну, вітанкі. Вось. І таму мне падабаліся такія персонажы. І ў выніку атрымліваецца у нас... А ёсць які-небудзь там у першай часе быў Дай Хардман, які такі: о, я табе шмат загадаў буду даваць, ты малайчынка, давай хірач карацей. А пра сябе ні халеры казаць не буду, а насамрэч ён па тыпу Зузана вельмі чалавек самым. Вось, ну такое. Вось гэтая кропка наперадзе, яна неяк нагадвае лагер бандытаў. Давайте мы яе вежу поставим. У нас якраз там ПХК першага ўзроўня ідэальна для таго, каб вежу ставіць. Занадта круто. Давайте тады вышэй. Вось там, дзе я быў, там вежу поставим. Мне падабалася, што ўсё па сховішчах, а ў Хартмана такі нехілы катэдж. І в іншых яму ўвесь час заставлялі. Ну, не, Хартман такі расслаблены. Ну, не гледзячы на тое, што ў яго шмат праблем, але ён неяк адаптаваўся, вось, пад тое, што вакол адбываецца. Мне гэта вось, скажем так, блин, вось тут, па ідэі, можна было паставіць. Вось. Хартман такі трывалы чал. О, хуткае будаўніцтва працуе. Так. Это база. Не памыліўся. Можа быць, для тэрапеўта груз, які знойдзем на гары. Ні халяр не бачна. Не бачна. Давайте тады абыдзем іх. Яны нам не патрэбныя. Нам патрэбна... Нам усё роўно патрэбна вось туды. Вось там яшчэ групоўка катаецца. Вось. Лагер гэта чысціць не будзем. Я, можа, пакіну запыт тут, каб хто-небудзь мне пачысціў лагер. Я чакаю, пакуль нейкая музычка з'явіцца, тыпу, аднака, што ворагі паблізу. Падаецца, не будзе мне такога. Гэта падаецца яно? Я магу зараз знак запад пакінуць?
Пам-пам-пам-пам-пам. О, значки можна було б поставити нейкі на тое, што залезли. Ну ладно. Так, Гэта не тое. Мы сёння запытаем. Давайте. Няхай хто-небудзь гэта зробіць. Нам да па сутнасці не тое, каб патрэбна, але калі яны проста пачысцяць лагер для нас, гэта будзе прыемна. І лайкі атрымаюць. Вось. А наконт Хартмана, так, ён па сутнасці такі... Хартман тым і круты, што ён па сутнасці бярэ ад дрэннай сітуацыі ўсё, што можа. Вось. Мне падабаецца яго стыль. І захоўвае аптымізм, пэўна. Хоць і вельмі стомлены чалавек. І гэта вельмі бачна. Вось, а тут у нас зараз хто? У нас ёсць людзі з сакрэтикамі. Яны ўсе у Дайхардманаў пераўтварыліся. Людзі з сакрэтикамі. Нават Лу з сакрэтикамі. Усё з сакрэтикамі. Про Томорроу мы ні халер не ведаем, пра Рэйні мінімальную колькасць. Пра Долмана, ну, зараз ужо больш, але як бы ужо зараз ацэньваеш гэтых людзей проста па ўзроўню пагрозы для сябе, а не як падабаецца мне чалавек альбо не. Ён пусціў унутр, так, дарэчы. Ветлівы такі. Ну, ўсё яшчэ ніякіх грузаў для таго чэла. Так, пачакайце-ка. Трэба браць альбо злева, альбо справа абыходзіць гэта ўсё. О, гэта Southford Note, гэта не тое. А, не, гэта... Давайте груз тут ёсць. Для Southford Note, нам якраз таки па дарозе туды мы і зайдзем. Яшчэ база нейкая. А, гэта цэнтр раздатачны. Зразумеў. Хікс. Ну, Хікс, нават у Хікса ёсць сакрэцікі, але ты яго... Зноў жа, ты ацэньваеш як бы персанажаў у гульне, то вось першая частка, тыпу, ёсць падазронае нешта незразумелае з Амеліяй, так? І ты праходзіш такі, штосьці, блин, не так. Вось. Ёсць Дайхардман, які, тыпу, блин, нешта таксама з ім не так, але ты, ну, думаеш над тым, што там з ім не так. Вось. Так, зараз гэта забяру. Вось, а тут атрымліваецца амаль кожны такі. Не 50 на 50 нават. Я таму і кажу, мне нават да Фрэджайл ёсць такое адчуванне, што быццам бы вось сцяна паміж персанажамі. Яны быццам бы ну, просто так паміж сабой паразмаўляць і не могуць. Вітаю, лорд Кадікс, выбачаюся. А сярод проста выжывальшчыкаў зараз неяк ніхто не вылучаецца, мо таму што я не сама гуляю, акрамя папуг. Не, вылучаюцца яны нармальна. Яны, па-мойму, нават лепей прапрацаваныя, чым былі. Яны каментуюць больш, яны размаўляюць, яны... Не буду я гэтую пасылачку адчыняць. І чат я вам таксама не ведаю нават, што там. Не стаў бы я адчыняць, тут чалавек толькі з'явіўся. Пенічкі? Што такое пенічкі? Пісянка, зразумеў. Я нават не ведаю, чэл, ты неяк зайшоў так... Вельмі неудала ты зайшоў, я скажу. Прыйшоў у чат і просто закидываеш песні. Нават я разумею, што ты, можа быць, параіцца, штосьці жадаеш. Але ж, ну, не з гэтага пачынаюць з людзьмі размаўляць.
Белорусский понимаю, сербский. Я не... Ну, сербскую, як і з любой славянской мовой, яно... Типу, штосьці разумею, штосьці не разумею. Не заўсёды. Не заўсёды. Я калі ў Японіі людзі вельмі зачыненыя, дык і персонажы ў Кадзімы такія ж. Так, мне падаецца, яно... Для японцаў, я думаю, яны зусім па-іншаму ўспрымаюць гэтую гульню эмацыйна. Прям гігантская, думаю, розніца. Было бы цікава увогуле паслухаць, ну, японца меркавання. Наконт, ну, разважання, але ён просто так не падзеліцца з вами. Вось у чым праблема. То бок ён сабе нешта там надумае, але фіга з два вы даведаецеся, што ён рэальна думае. Ну, вось, як бы яго такое адчуванне. Ці падобна гэта на яго, ці блізка яму гэта. Спрабуе пісаць па-польску, але відавочна не паляк. Ну так вось, нешта. Я не разумею, ну, типу, я бы не стал. Дакладна, спасылачку лепей не адчыняць, канешне. Хаця там і хоць і на YouTube ведзе, але я не ведаю. Неяк дзіўна так, як бы з гэтага пачынаць. О, трек з першай песні, з першага дастрэнінга. О, я бачу, тэрапеўту груз. Абавязкова за ім. Талончик. Блин, мы нормально так нагрузились, поглядите. Разумею, так, по-польску разумею. Збольшага. Так, где оно? А где груз? Ён жа быў тут. Альбо я зараз яго падабраў. А, ён там увогуле далей. За камянямі там вось туды трэба ісці. О, я тут, может быть, за ракою. Беларускі так, і вельмі падобнае. Ну, як і большасць славянскіх моваў. То бок зноў жа, ты як бы не разумееш усяго. Ты разумееш некаторыя словы, яны зразумелыя, яны падобныя. Можна здагадацца, што дзе што значыць. Вось, але час часу гэта можа быць такой жа пасткай. То бок, калі ты на 100% не ўпэўнены, ты думаеш, што гэта слово штосьці значыць тое, што ты ведаеш, але яно насамрэч іншае, абсалютна супрацьлеглае нават часу. Таму такую пастку лёгка трапіць. Так, нам павінна тады адзначыць гэтага чэла, тэрапеўта. Чаму яго не бачна нідзе? Я не разумею. Няўжо яно просто так далёка, што мы таму не бачым? А, вось оно, тэрапеўту. Блин. Давайте зараз да тэрапеўта пойдзем. І потым будем подключаць гэты Fortnite. Можа гэта бот? Аж граю уже 2 дні, на толпу ботаў не можа адбіцца. Гэты... Слухай, Лорд Кадикс, напиши 1, 2, 3 ў чат. Можаш лічбамі. Ну вось. Ну то бок, і калі гэта нават і бот, то гэта бот, які можа глядзець відэа і хутка разумець яго. Гэта вельмі прасунуты бот, тады я вам скажу. Вельмі дарагі. Моя павага, калі на мяне такога бота адправілі. Разумееце? Так што не, я думаю, чалавек. Лорд Кадикс, это самое, адразу скажу, что у нас бывает такая проблема, что на нас напускают
Першы бот, які прайшоў праверку. Не, я думаю, што чалавек. Ну, я думаю, што чалавек. Справа якая? Гэта самае. Бываюць на беларусаў хвалі ботаў ад пэўнай арганізацыі. Не будзем ужо гэта удавацца ў дэталі. Вось, і мы вельмі гэта падазрона, скажем так, ставімся да людзей, якія раптоўна абсолютно цікавяцца альбо дзіўныя рэчы пачынаюць казаць вось такое. Ну, мы прям асцярожна да гэтага падыходзім. Ось. Нават калі гэта, ну, то бок, па сутнасці, якая большасць ботаў не можа чытаць «не чуе мяне». Яно не глядзіць відэа. Ну, не глядзіць стрым увогуле. Так, пытанне толькі, як мне перабрацца? Тут даволі хуткая... О, блин. Я змагу адолець яго проста. Яно чырвонае хутчэй ўсё будзе. Не чырвонае, паглядзіце. У мяне ёсць шанец проста прайсці. Давайте тут, пагналі. Хоць і моцнае цячэнне, але тут ёсць камяні, мы можам выбрацца на камяні. Вось. Ну, у нас боты трошки з іншай гэтай самай, скажем так, адценнем. Яны дадаюць, спрабуюць, я не ведаю, як гэта прям перакласціка было гэта сказаць, каб гэта было зразумела, паўплываць на людзей. Ну, вось, выключна для ўплыва на людзей і не для таго, каб штось там праглядзець, а вось такое. І звычайна гэта яны толькі чуюць, яны толькі чат чытаюць. Яны не разумеюць, што адбываецца на стрыме абсалютна без кантэкста. Пачынаюць спасылкі ў чат укідваць, дарэчы, чаму падазрона. Спасылачка діджэя нейкага закінуў, ну, як бы, канешне, можа і крутая песенка, але вось, як бы, ужо першы званочак, што нешта не так. А ты адкуль увогуле, лорд Кадзікс? Бо бачна, што... Ну, я не ведаю, можа, я не настолькі польскую добрую ведаю, але нешта з польскай таксама не так. Сербія, так? Альбо я не здагадаўся. Так, у мяне пакрыху разраджаецца геймпад. Калі адключыцца, то я... Глядзіце, добра б файна было бы зрабіць... Я разумею вас, бо гуляю Counter-Strike другі. З Польшчы, ага. Так. Гістарычная з'ява. Так. Глядзіце, у меня зараз геймпад разрадзіцца. Нам бы файна было бы зрабіць перапынак 5-хвілінны, і мы, может быть, пойдзем на рекламу. Таксама на там 3-хвілінны перапыначак. Давайте так, калі геймпад разрадзіцца да моманта гэтага тэрапеўта, то я у гэты момант зраблю перапынак. Калі... Так, тут можна прайсці? Калі мы паспеем да тэрапеўта дабегчы, то спачатку тэрапеўт і потым перапынак. Так, ісці туды. Там будзе рэзкі спуск. Можа, варта абысці проста адразу. Я сышла працаваць, але слухаю. Калі што, пароль лыжка. Ну, ўсё пакуль усё ў парадку, мне падаецца. Так, дзесьці ў мяне. Вось туды.
Божухна. Тут рудник яшчэ один ёсць. Што? У нас жа гэта руднік хімікатаў? Просто навошта? А, не, пачакайце-ка, можа гэта руднік, які я ўжо быў? Не, я тут не быў. Мяне зараз... Просто у нас, па сутнасці, усе рэсурсы ёсць на мапе. У нас ужо ёсць усе магчымыя рэсурсы, якія толькі можна, усе руднікі, а гэта... Акрамя хімікатаў, я толькі знаходзіў маленькі руднік хімікатаў, але і хімікаты ў такой колькасці не патрэбны, каб здаравенны руднік мець. Таму што хімікаты, па сутнасці, выкарыстоўваюцца толькі на рыштунак і баявы рыштунак. Дзіўна. Ой, ты зараз тэму часціні ў Беларусі, гэта балючая тэма беларусаў, я скажу. Лорд Кадзікс. Гэта прям балючая тэма. І гэта часціня не проста так здабываецца. Я скажу, што гэта праблема. Ёсць проста розніца, лорд Кадзікс. Гэта ёсць чыста, а ёсць стэрыльна. І ў Беларусі стэрыльна. І вось у гэтым праблема. Это як адваротная, карацей, халера. Это таксама праблема. Мы амаль дабраліся, 320 метраў засталося. Як абыдзем? Я шчыра табе не магу сказаць, Барыс, прям не ўпэўнены. Я не настолькі шмат перапісваўся ў інтэрнэце з палякамі. Вось, каб разумець, нармальна гэта, ну, типу, на пісьме. У мяне не хапае культурнага кантэксту. Я не пагаджуся от шпатэйта, хутчэй пра іншае. Тыпу... Не, я просто не буду закранаць гэту тэму, бо мы далёка з гэтым пойдзем. Ось. Гэта не пра прымус. В Беларусі значна часцей, чым можна нават з прымусам атрымаць. Так. Я веду тых, хто любіць цішыню, іх аўстрыйскі мастак... Ага. Ось. Разумеў. Як мы лёгка пайшлі, а? Адразу туды уляцелі проста з размаху. Так, тэрапеўт. Яго тут смала ўвогуле паўсюль на ўваходзе. Давайте яму доставу зробім уже до конца.
You must be a porter. Ah, of course. You've brought a delivery for me. Excellent. I'll assess its condition right away. I really didn't think I'd ever see this cargo. You've filled my heart with joy today. Так, лорд Кадікс, ми яшчэ і на... Ну, я як мінімум на польскай зразумеў. Тут пра іншае хутчэй размова пайшла. You are special. Of that I have no doubt. Залатыя паляўнічыя абнаўлення. Снарады, якія запушчаны з дзеячу Магеллана. Што? Мы паляпшэнне для Магеллана атрымалі? У Магеллана з'явілася зброя супраць людзей. Вельмі эфектыўная. І запаволіваць гост мехаў будзе. A Cupid? So that's why you and Drawbridge are out here. Very well, please. Ну ладно. Connect me to your network. Так, цудоўна, дадалі яго. Глядзіце чат, зараз пойдзем на перапынак. Ёсць, дадалі тэрыторыю. Зараз пойдзем на перапынак, я пастаўлю геймпад яшчэ на зарадку і пастаўлю рэкламу. Хутка вярнуся. Так, ну, зараз... у нас жа з ім размова, хутчэй за ўсё будзе. Давайте я прямо тут пакіну вас, без нейкага краявіду, на жаль, просто ў менюшках. Не вельмі ўдала, канешне. Зараз буду. Літаральна 5 хвілінак перапынка.
Так. Геймпад я не думаю, што моцна зарадзіўся за гэтыя 5 хвілін. Але калі што, мне запасны... Не, гук усё ў парадку. I've ever seen before. I'm a tar therapist, by the way. I heal people and fix natural anomalies with methods rooted in my own independent study of tar. My theories have other applications too, such as one relating to the golden hunters, which emerge from the currents. You see, I believe they can be launched from the DHV Magellan's cannons to render aid. To avail yourself of their services, you would need only request funds. Зараз я тэрапеўт гэта скончыць. Deployed against Працягну. belligerents in this fashion. Не, без мікрафона не, ўсё ў парадку. Utilize tar to hinder and entrap their prey. Я нічога не казаў. Be warned that you can only call upon them within network coverage and use them wisely. Okay? Справа якая зараз? Не, глядзіце, я просто... Мне, каб зараз перапынак гэты оверлей паставіць, зняць, мне патрэбна стаць за мікрафона, пайсці туды, уключыць. Калі патрэбна выключыць яго, я іду, стаю, іду туды, каля кампа, націскаю кнопку, выключаецца оверлей, я вяртаюся, саджуся, і толькі тады пачынаю казаць што-небудзь. Уключаю мікрафон і пачынаю што-небудзь казаць. Ну, вось, таму, глядзіце, карацей, геймпад можа разрадзіцца. Усё яшчэ, я не думаю, што он за 5 хвілін зарадзіўся моцна. Я думаю, можа вырубіцца. Калі што, можа быць, невялічкі перапынак, каб замяніць геймпада будзе. With the other side, but also exerts an influence on human health and other natural phenomena. If applied correctly, we can use it to resolve all manner of physical and mental imbalances. I've begun putting my theories into practice here. You can learn all about it by reading the corpus. Цудоўна, першая тэхналогія, якую тэрапеўт нам даў, Smith already, haven't you? He's one of the few who гэта, па сутнасці, accomplish here. стрэльба для гэтага самага, для нашага Магеллана. I firmly believe I can develop Для even корабля. better applications. As you may know, all manner of hunters dwell within the tar currents. When golden hunters are alerted to the presence of humans, they attempt to bind them with tar and ferry them to the other side. I ran a few simulations with APAS which have already produced results. The power of the network is unmatched, isn't it? Anyway, they confirm that the DHV Magellan should be able to summon golden hunters and launch them with its auxiliary cannon. To do so with acceptable accuracy requires network coverage, so this won't always be an option. But consider deploying them against human enemies if you can. There's zero risk of triggering a void out, so no need to hold back. Ну, добра. Thank you for taking the time to come see me. Do visit again. Але, блін, Waiting for you. я кажу, тут настолькі дзіўна ў другой частцы. Калі першая частка была наскрозь пацыфісцкай, так? І Кадзіма сам па сабе па натуры пацыфіст, так? Вярнуць яму груз? Не, гэтага мы рабіць не будзем. Можа, даверыць нейкі Саутфорд Нот, у абсерваторыю груз адправім. Гэта ўсё ў Саутфорд Нот. Давайте камеру абсерваторыю дадзім. Вось, калі першая частка была пацыфісцкай наскрозь, прям у кожным моманце, то другая частка, мы абсалютна абсурдна, кожны персонаж, які нават не мае ніякага далучэння да нейкай ваеннай справы, абавязкова будзе мець зброю. Дата-аналітык, дзякуй вялікі за драбавік і піцу. Гэта самы піца-шэф, майстар гэтага самага баявы майстар, карацей. Лекар, вось табе, калі ласка, я тэрапеўт, вось табе, карацей, ствол нахрен для гармата для твайго карабля, вось яе ты будзеш паліць. Вельмі эфектыўна супраць людзей, ведаеш? Цудоўна. Вельмі зручная зброя. Ачмурэць. Лекар нават, гэтая самая, якая была ў Мазерхудзе. Яна такая: о, ну, тут нам ёсць неабходнасць. Ось, карацей, глядзі, у нас цяжарныя жанчыны з здаравеннымі гэтымі самымі, з кулямётамі стаяць. Мне падаецца, гэта Кадзіма трошкі пакрыўдзіўся. Так. Давайте спрэем скарыстаемся. Мне падаецца, за ўвесь гэты час там ніжнія самыя трошкі пашкодзіліся.
Так, падаецца ў парадку ўсё. Ну ладно. Так. В принципе, можна ісці далей. Хто у нас там яшчэ ў прыклад? Мне быў нейкі яшчэ такі прыклад, прям цудоўны. Гэтай узброенасці. Мне падаецца, вось я думку далей працягваў. Мне падаецца, Кадзіма пакрыўдзіўся на першай частцы, карацей. Каб вы разумелі, самыя нізкія адзнакі да першай частцы былі ў Амерыцы. Вось. Амерыканцам не хапала зброі ў гульне, ім не хапала пастраляць. А Кадзіма ў натуры пацыфіст і па сваёй натуры. І ён, карацей, нават нешта едкае... Кадзіма, звычайна, нічога не каментуе, так? Ну, такога. Яму, ну, як бы, звычайна, па барабану. А вось на гэта яго, карацей, закранула. Ён там нешта прям... Не толькі выказаўся, так? Але, ведаеце, пасіўна-агрэсіўна выказаўся на гэтую тэму. Што для Кадзімы проста гіганцкае праяўленне як бы гэтага самага... Гіганцкае праяўленне ад Кадзімы такога нейкай эмоцыі, стаўлення, можна сказаць. Ось. Тое, што, тыпу, не хапала вам зброі, ну, я не памятаю, у чым камент быў. Гэта лепей пашукаць у інтэрнэце. Потому што я это не ўзгадаю проста. Ось, таму, можа быць, другую частку ён... Можа быць, ён змяніў нават другую частку па тое, каб было больш зброі і паказаць праблему зброі. Ну, вялікай наявнасці зброі. Што яна раз'яднае людзей толькі. Есть яшчэ груз для тэрапеўта. Было б вельмі файна аднесці яму. Але гэта літаральна ў адваротны бок. Чаму я раней не бачыў? Чаму яна раней не з'явілася? Ведаеце што, мы просто пойдзем далей. Я толькі тут хералі пазбіраю. Якія ж пачаткі зручна, не трэба нікуды ісці, мы просто вось стаім і забіраем. Цудоўна. Вельмі зручная рэч. Я сапраўды выглядаю як спецыяльна створаны абсурд. Мне падаецца, гэта мета, карацей, жарт над амерыканцамі і сітуацыяй з першым дэстрэнінгам. Так, тут нехта тупаў, але мне патрэбна назад. Мне бы выбрацца туды ўніз наадварот. Гэта не прама тут у гульне было, што во амерыканцаў іх толькі зброя, ўся культура пабудована на зброі. Не памятаю. Не, ну у другой частцы прям напрямую, што пра амерыканцаў, можа быць, нешта і казалі, але гэта было адзін раз сказана і дадатковым персанажам якім. Вось, адзінае, што гэтым Хікс выказваўся па тыпу зброя і гвалт. Вось на чым усё будуецца. Заўсёды кіруюць сусветам. У Хікса была такая фраза. Але яна прям напрамую кпіць, па сутнасці, з амерыканскай традыцыі збройнай.
Але тут яшчэ не, тут нейкая анатацыя было, альбо нейкі, по-моему, з персонажаў казаў, што по тыпу, о, мы прынялі збройную культуру амерыканцаў. Вось такое, по-моему. По-моему, хтосьці з аўстралійцаў мясцовых і казаў. Типа мы прям прынялі гэтую культуру, карацей, клёва ўсё павінны мець зброю. План закідаю іх зброю, яны самі пазабіваюцца. Ну, у Хікса літаральна такі план. І, дарэчы, гэта не жарт. Тыпу, ні раз і ні два у гісторыі было такое, што проста прадстаўленне зброі у пэўнай мясцовасці стварае канфлікт. То бок, гэта прям карыстаюцца, краіны некаторыя. Это не, тыпу, нейкая філасофія альбо штосьці непаразуменне, гэта літаральна проста прям інструмент таго, каб гэта рабіць. Вось. Некаторыя краіны дасягалі, каб у пэўнай краіне змянілася кіраванне, яны закідывалі зброяй толькі адзін з бакоў. І ў выніку, не тое, каб прям фінансавалі, а проста зброю давалі. Вось, і ў выніку адзін з бакоў перамагае, той, які карысны для тых, хто гэтую зброю даваў. Інвестыцыя, можна сказаць, такая. Збройная. Зорікам, што забітыя выбухаюць. Ну так. Так. Это што? О, сюды дарога прыходзіць адкульсьці. Вось гэта цікава. А адкуль можа дарога ісці? Ну яна хутчэй за ўсё па ўзбярэжжу ўсяму ідзе. Тут нават кавалак дарогі ёсць. Таму нічога дзіўнага. Ладно. Мне спадабалася па гарах хадзіць, таму што у гарах, па-першае, прыгожа, а па-другое, не патрэбна машынай карыстацца. Яна як бы можа дапамагчы, але вельмі абмежавана. Я зараз не магу зразумець, гэта ж вада там, альбо смала, нешта такое каля самого Вестфорд-Нот, Саусфорд-Нот. Дарэчы, я думаў, што не гэты горад. Я думаў, што горад Саусфорд-Нот будзе знаходзіцца на самым поўдні. Але вось он. Ну так, это вода альбо смала. Цемры зараз фіг зразумееш. Зброя, дайте нам ліхтарик. Ліхтарик так-то ёсць, просто ён 8. Ён як бы блакітны. А карысць, як бы, калі у мяне блакітная подсветка зямлі, бачце? А тыпу у мяне блакітная на блакітным атрымліваецца, а нават не упэўнены, гэта вода альбо смала. Яно, конечно, добра, яно, скажем так, для візуальнага стыля гульні правільны колер падабраны.
Вось з тычнага пункту гледжання, а вось з практычнага не вельмі. Але зноў жа, там, напрыклад, ёсць чырвоны колер, ён заўсёды заўважны. То бок вось тое, як усё пабудавана, ўвесь інтэрфейс, і астатняе, калі хоць дзесьці ёсць хоць маленечкае там чырвоненькае штосьці, яно вельмі заўважна і заўсёды кідаецца ў вочы. І гледзячы на тое, што гэта даволі мяккі чырвоны, ён такі не агрэсіўны. Так, вось яна дастава наша велічэзная. Well, hazardous materials notwithstanding, I see you got here in a timely fashion. At one moment, while I confirm the cargo's condition. Wow, the condition is remarkably good. Well now, this was not a delivery I was expecting you to bring to my door. I'm on the cusp of a breakthrough, thanks to you. Let's both continue to give it our all. Хаця прачыналкі на ліхтарык. Ну, наконт прачыналкі на... And connect your Cupid. Я не ведаю чаму, мне апошнія 1,5 тыдні жаданне перапрайсці Алана Вейка другога. Прям не ведаю чаму, адкуль яно... Там не той, каб нам што ёсць прайсці нейкі контент атрымаць, але чамусьці ёсць жаданне. Там адзіны контент New Game Plus можа быць прайсці і атрымаць сабе прыкладна 30 хвілін дадатковага контенту. То бок на колькі там, на 16-20 гадзін, нават больш можа, 20-30 хутчэй, атрымаць сабе паўгадзіны контент такое сабе. Але вось чамусьці мне просто жаданне ў яго пагуляць ёсць, не ведаю чаму, адкуль яно бярэцца. Вось я думаў, што не вось гэтыя будзе горад. Контрол не хочаш прасці? Вось дарэчы неблагая ідэя можа. Я пакуль разглядаю, я пакуль абдумываю ідэі таго, што пагуляць пасля Дэстрэнінга другога. Мы дакладна зробім серыю. Я думаю, мы зробім серыю стрымоў па Divinity Original Sin 2 пасля гэтага. Дзесьці на 1,5 тыдні, 2 тыдні, можа быць, пагуляем, то бок некалькі стрымоў будзе дакладна. У Divinity Original Sin 2 будзем гуляць. А пасля гэтага, я думаю, зладзіць яшчэ адзін тыдзень па галасаванню. То бок, ну, мы выключна тое, што ў галасаванні ў рулетцы ёсць, мы будзем гэта круціць, як мы дагэтуль рабілі. А вось потым ужо пытанне. Я пакуль... Я хутчэй за ўсё, да гэтага яшчэ часу даволі шмат, і я нікуды не спяшаюся. Я думаю, я штосьці абяру проста для сябе, зноў жа, ну, як я звычайна абіраю, штосьці тое, што мне хочацца пагуляць. І паглядзім, што гэта будзе. Проста на што будзе настрой. Хіральная гармата яшчэ адна. Так. Можна ўсталяваць на машыну. Вельмі небяспечна для людзей. Ага, гэта для супраць людзей, яна забіваем прям людзей. Вельмі моцная штука. Жесть просто. Шипаваная гума для машыны. Угу, окей, ладно. Now displaying your current order grade. Зараз мне літаральна не закидываюць зброю, просто быццам бы гульня толькі пра гэта. А боек амаль няма, ну, каб вы разумелі. This should enable me to increase the pace of my Мне падаецца, боек менш, чым у першай частцы. As for the cargo you brought me, it's the culmination of the Phantom Smith's recent efforts. I applied a few finishing touches, and voila! I can now share with you the data for a chiral cannon. It is a devastatingly powerful weapon that can be mounted onto pickup off-roaders. You'll find it deals unparalleled damage to BTs as well as ghost mechs.
Which might come in handy, since it's До речі, этот чел чомусь мені знайомий, будь-сам би. been cited recently. Десь я його твар так само бачив. It's hard to say, but Higgs might be up to something. Я не все попереджують на кон Хікса, до речі, до кого не прийдемо. Dealing with his minions. Ideally, this cannon would only be effective against BTs and mechs. Unfortunately, though, such firepower is more than enough to kill any human outright, so please use it wisely. In addition, I'm happy to share some new pickup off-roader tires that will significantly improve its traction. Зараз він скончить, я чатку покоментую. Customizing your vehicles. Є що Highly recommend поговорити. using these if you're planning to tackle a snow-covered mountain. Добре. Пам'ятаю, про Чиналкіна було цікаво гуляти, але бабка пужала до просьору чомусь. Ти про першого? Тому що бабка тільки у першому, подається, була. І у доповненні, наскільки я розумію. І доповнення, до речі, я так і не проходив. Я би... Вось мені хочеться перепрости другого, узникало ожидання. Перший просто, ён, мне падаецца, старэў вельмі дрэнна. Прям дрэнна першы састарэў. Я спрабаваў у рэмастер гуляць, калі рэмастер выйшаў, і мне было прям непрыемна. Я не ведаю, першы, ён мне ачмурэна зайшоў, калі ён выйшаў, таму што гэта было ідэальная сумесь хоррору, трылеру і гісторыі, якую мне просто прям не хапала у той момант. Мне хацелася гульнявога кінца з, ну, прыгожым, як бы, цікавым сюжэтам. Вось. І вось першы Alan Wake мне якраз таки трапіў у самае сэрцыка, другі мне спадабаўся, хутчэй за ўсё спадабаўся менш, чым першы, вось наколькі я памятаю ўспаміны пра першы свой, першы Alan Wake. Мне падаецца, другі мне зайшоў менш, але ён усё роўна вельмі файны. Шмат чаго, вельмі цікавая гісторыя, добра распаведзена, ёсць на чым пазаліпаць. Пры гэтым ён не такая пужалка, як, ну, скажем так, як паўнавартасны нейкі моцны хоррор. Мне вельмі падабаецца, яно захоўвае для мяне вось гэты баланс таямніца і як бы, як это, таямніца і адначасова жах. То бок вось он такой вось прям на лёгкім такім балансе, дзе для мяне яно не перабівае вельмі моцна. Я спакойна магу праходзіць. А будынак PlayStation тут толькі адзін на мапе ці некалькі. Кожная абсерваторыя з'яўляецца PlayStation. Чапаваная гума, каб пераязджаць людзей, ну, каб мы дакладна іх пераехалі. Да яны тут усе псіхічныя са зброі. Хікс галоўны злыдня, і ён з гітарай. Пры гэтым нават гітара з'яўляецца зброяй. Е-33, я нават не ўпэўнены, пра што гаворка. Экспедыцыі 33. Леа. Стаіць на табой, нечым вочы забівае, і галоўнае глядзіць на цябе, як на гаўно. Што? Ты пра што зараз, Смок? Вітаю, Смок, так. The research team to which I belong has worked to classify said phenomena, that we might determine which can be leveraged for practical applications. The Phantom Smith is also one of our number. The two of us shared a mentor, as it happens. The man responsible for developing the navigational system. Чалавек, які распрацаваў навігацыйнай сістэмы Д'ячу Магеллана, это іх ментар, яго і фантомнага каваля. О, вось цікава, іх ёсць тэорыя, чаму мехі працуюць за межамі хіральнай сяці. I strongly suspect we'll make rapid progress in the days to come, meaning you can look forward to even more new and exciting creations. Добре, як скажеш, мужик. It fires chiral particles at an extremely high velocity. Its considerable size makes it impractical to carry, so we've designed it to be mounted on pickup off-roaders instead. Whilst it needs a moment to charge before it can be fired, it boasts tremendous stopping power. And it will automatically track hostile targets, allowing you to engage with ease whilst driving. Giant BTs and ghost mechs are tougher than ever these days. It's truly unfortunate, but we have no choice but to rely on weapons of this caliber. A necessary escalation to combat Higgs and his forces. But I must also reiterate that due to the destructive potential of this cannon, it should never be used where humans may be harmed. Ён вельмі рэкамендуе не карыстаць супраць людзей эту зброю. Thank you again for your help. Ну, так. I'll be sure to continue
забітыя людзі ў гэтай гульні гэта праблема, таму гэтую штуку лепей нават не прывозіць да людзей. Ensuring we have greater freedom of movement with our vehicles, even in dangerous areas. Any assistance you can provide would be greatly appreciated. Oh, before you go, I have a parting gift for you. A gift I was instructed to give you by my mentor. Ментар перадаў яму падарунак. Нам падарунак. Magellan's weaponry. Per Tarman's request, I believe. Штука, якая палепшыць зброю Магеллана. In the meantime, please avail yourself. Мы, па сутнасці, сюды мы прыехалі, каб палепшыць зброю якраз такі Магеллана. Wake up. So, go on and have a good nap. Sam, it's me. Our enemies have grown bolder and more aggressive, but I see you were all able to fend them off in the end. Chiral network coverage now stands in excess of 85% across Australia. We are already seeing indications of plate gate formation in the near future. Ужо пачынае стварацца новая брама, праз якую можна будзе прайсці далей. You and your comrades will Мы шмат чаго, ну, ўжо спалучылі Аўстраліі, і вось яна, брама пачынае з'яўляцца. Я не разумею, як гэтая брама, чаму... Оп, і зноў ён падключыўся, толькі ўжо па скрытым каналу. Private mode. We need to talk about Charlie. I reviewed the contract between APAC and Drawbridge and followed the money. By doing so, I was able to confirm that funding for Drawbridge was provided by none other than Bridges, though they used intermediaries to obfuscate the transactions. Bridget is undoubtedly the source of your patron's funds. In other words, Drawbridge cannot be considered as an independent civilian organization. Should these details come... Давайте зараз. З чаго ж пачаць-то? Гэта, для тых, хто не ведае, гэта прэзідэнт APEC увогуле, наколькі я разумею. Ну, я зараз шчыра, у пачатку нам прагаварылі гэта, але я думаў, што мне яшчэ раз пра гэта прагавораць, я не запомніў. Ён атрымліваецца як прэзідэнт APEC і, па сутнасці, ну, нават не кіраўнік, а вось абраны, дэмакратычна абраны чэл. Нейкай дзіўна там апісвалася, як ён быў абраны. Падазроны для мяне ён для мяне вельмі. Ось я адразу запісаў яго ў спіс мудакоў. Я не ведаю чаму, проста вось і ўсё, ён там апынуўся. Дык вось, гэты чэл, ён як бы нам зараз падказвае, што глядзі. Ну і вось, далей наступнае. Важны факт, божухна, я зараз спрабую скласці гэта ўсё разам, каб было зразумела, але я баюся зайсці вельмі далёка з самі тлумачэннямі. Вось, ён, карацей, вось абраны наш прэзідэнт, так? Раней, да гэтага, да APEC была UCA. UCA — гэта Аб'яднаныя гарады Амерыкі. Яны былі ў першай частцы. І ўсё гэта была, унутры гэтай канструкцыі была як бы група Bridges. Bridges, якая займаецца якраз такі аб'яднаннем гэтых гарадоў. То бок гэта, па сутнасці, вось як свая арганізацыя такая унутрыдзяржаўная. А гэты чэл, новы прэзідэнт, вось гэты чэл перад намі які, ён па прыватнаму каналу, каб хавацца ад усёй каманды нашага дзеяча Магеллана, на Dismantle і Blown направляецца па 1000. Дзякуй вялікі, Ойно. Так, і атрымліваецца, яны... Зараз ідзе такая, па тыпу, шпіёнская халера нейкая. Тыпу, мы не можам давяраць... Мы не давяраем яму, мы, па ідэі, не павінны давяраць нікому. Чарлі, які, па ідэі, ёсць... Ну, вось зараз, блін, я вось разумею, што важны момант не распавёў. На карабелі, які мы зараз дастаўляем, мы зараз працуем на Drawbridge. Як было заяўлена ў пачатку гульні, гэта прыватная кампанія, грамадзянская, якая была нанята для таго, каб вось якраз такі распаўсюджваць гэтую сетку. То бок, па сутнасці, гэта ўжо не дзяржаўная нейкая установа, а грамадзянская, і як бы ўсё тут папрасцей у гэтым сэнсе. І гэтая Fragile стаіць у пачатку, як бы яна, па сутнасці, кіруе гэтым караблем, яна капітана гэтага карабля. Мы маем бенефіцара, які спансуе нашу экспедыцыю, нейкага Чарлі, якога мы не ведаем увогуле. Ён заўсёды з'яўляецца як лялька нейкая проста, і мы не ведаем, што гэта за чалавек, і як ён сцвярджае, што яму вельмі небяспечна паказваць, хто ён такі, інакш гэта можа прывесці да праблем, таму ён застаецца ананімным. Кіраванне ўсё яшчэ застаецца на Fragile, але Чарлі, падазроная ўзята лялька, манекен, які з намі таксама
размаўляю, хто ён такі, ніхто не ведае. І вось гэты прэзідэнт пачаў капаць у бок гэтага Чарлі якраз таки. Ён кажа, тыпу, у Чарлі, я спадзяюся, нармальна ўсё з ім, але ёсць нейкія, ну, сэнсы яму не давяраць. І вось зараз ён прыходзіць к нам да нас яшчэ раз і кажа, глядзі, Чарлі вельмі падазроны чэл, я прасачыў, карацей, як грошы ідуць, ну, куды яны перадаюцца, і яны прыходзяць ад Bridges. Вось, то бок, увесь раскол і параноя пачалася ў той момант, калі стала вядома, што APEC, то бок, вось гэты прэзідэнты APEC, яны нейкім чынам звязаныя з Хіксам. Вось. А Хікс — гэта галоўны антаганіст на ўсёй гульні, так? І атрымліваецца, ён звязаны з Хіксам, тыпу, неяк, а ён сцвярджае, што Чарлі неяк тырка ў Чарлі, і Чарлі, тыпу, насамрэч з'яўляецца часткай UCA, часткай Bridges, і грошы спансуюцца ў нас дзяржаўныя. У выніку халер нейкая адбываецца. Я вам скажу, усе тыркаюць пальцамі ва ўсіх, а мне не падабаецца ні прэзідэнт, ні Чарлі. Усе гэтыя людзі мне не падабаюцца, і я не ўпэўнены, але мне падаецца саму таксама, як бы ён проста робіць штукі, каб не ляснуцца. Вось і ўсё. Жорстка, карацей, нейка. Зараз падключым усё Аўстралію, адкрыецца брама, і на экране высвеціцца, вы прайшлі навучанне, а зараз будзе асноўная гульня. Ну, гэта будзе занадта жорстка. Мне падаецца, мы ўжо нармальна так, ну, гадзін 50, можна, гулялі ўжо. Light. Your attempts to integrate Mexico and Australia into the chiral network could be misconstrued as І вось распаўсюджанне сеці зараз можа ўспрыняцца, ну, ён сцвярджае, што распаўсюджанне сеці зараз можа ўспрыняцца як распаўсюджанне UCA, і таму як агрэсіўнае, карацей, дзеянне, экспансія. When I tasked Drawbridge with these missions, it was under the assumption that it was a non-government. Калі была перадана гэта місія для Drawbridge, было задумана як не, ну, якраз такі грамадзянская ініцыятыва, а не частка дзяржавы. APAC and you yourselves may have all been deceived. Нас падманулі APAC і мяне, вось што ён кажа. For now, Я пацягну свае даследаванні, але ідзі адпачні ўжо і у сваім асабістым пакоі. Ну, карацей, усе пальцамі адзін аднаго тыркаюць. А сам такі, а чаму я? Чаму гэта моя праблема? Ну, вось у меня імпад па краху. Пачакаю моманта, літаральна, калі ён разрадзіцца. Я прям дачакаюся гэтага моманта і проста заменю на іншы імпад. А то ў мяне іншы імпад таксама падразраджаны, я яго толькі з раніцы паставіў зараджацца. Ну, ён не так сказаў, не такой інтанацыі, што тыпу ідзі, а зараз можаш адпачываць. Не, ну такое, тыпу, табе патрэбны адпачынак. Нават лямпачка ў душы у кшталце адрадэка. Administering shock. Stand clear. Оп. А якого хрену ён у Хартмана зараз? Just like old times. Што за халера? Where are we? This place does wonders for my mood. The repairs to the DHV Magellan are still ongoing, so I thought to return here and see if I couldn't make progress with our Lou investigation. Learn anything new? Ладно, давай, показывай, рассказывай. At the Motherhood's facility, we managed to confirm that Lou's original serial Оригинальный серийный номер Лу был BB0. BB00. And this is what I found when I attempted to search for associated records. Гэта зараз у пэўны момант To build Хартман. the chiral network, 9 sacrificial BBs were prepared. However, the network's original design required only one. A single sacrificial BB unit, facilitating chiral communications across the entire North American continent. Я This скончу approach скасана буду called for тлумачить. what was dubbed a core bridge baby.
and BB-00 was a lucky candidate assigned to play this role. However, Bridges subsequently abandoned the idea, their tests having failed to yield the desired results. And so it was that the model requiring multiple sacrificial BBs was ultimately adopted. Meanwhile, Давайте зараз просто тлумачэнне пакіну. Каб аб'яднаць Амерыку, у першай частцы было, гэта спойлеры да першай частцы, але, ну, вы бачыце, вы ў сярэдзіне другой, нават ужо бліжэй да канца. Арыгінальна, каб аб'яднаць Амерыку, было скарыстана 9 альбо 8, колькі ён назваў. 9 BB, то бок дзяцей. Яны ахвярныя BB, ён іх называе. Яны былі размешчаны ў цэнтрах ключавых, каб спалучыць усю Амерыку. Але перад гэтым, да таго, быў прыдуманы альтэрнатыўны варыянт, як это зрабіць. Альтэрнатыўны варыянт быў выкарыстоўваць толькі аднаго BB, каб спалучыць усё. Прям усю Амерыку, для ўсёй Амерыцы выкарыстаць літаральна аднаго. Штука якая? Яны правяралі гэты варыянт, і BB0 павінен быў якраз такі выкарыстоўвацца для гэты дзіцёнак. На жаль, гэта не атрымалася, таму што рэзультаты ў лабараторыі паказвалі, што гэтага проста недастаткова, і таму была заменена на 9 дзяцей. Патрэбна было 9 гэтых BB. Так што BB0 па сутнасці не быў выкарыстаны як аснова сеці. Далей давайте глядзець. І вось Лу размясцілі ў сховішча. І замянілі на нумар 28. were they trying to cover up the earlier experiments by falsifying Lou's production year, perhaps? Or did Bridges have some other hidden agenda? Bridges, карацей, назначили номер 28, і невядома для чаго. Можа быць для таго, каб псаваць само даследаванне гэтага варыянта з BB0. Ну, па тыпу, я гэтага не ведаю. Well, we now know Lou was born 11 years ago. There may very well have been a connection with Neil. І гэта значыць, што Лу увесь гэты час была BB-28 увесь гэты час і нарадзілася 11 год назад і можа мець, яна можа быць звязана з Нілом. Ніл Вана — гэта чэл, які Solid Snake, па сутнасці, мясцовы, ваяр нейкі, які перавозіў людзей у Амерыку для таго, каб ствараць Bridge Mom. You know, my fondness for this place isn't wholly nostalgic. It has the most delightful hot springs, you see. Though, truth be told, even they aren't my favorite thing about it. А як ми тут опинулися? If you can find the time, you should come visit. Give the old bones a soak. A warm bath does sound good. Perfect treat for a weary traveler. Anyway, I'll see you aboard the Magellan. Ладно, усё голограма, прям от початку до конца. Блин. Do you read me, Sam? This is Tarman. I've relocated my hand at last, out there on the currents, bobbing along like before. Now that our connection has been re-established, I should finally be in a position to wrap up repairs on the ship. But that won't be enough for what's coming. We need to improve our weaponry as well. South Fort Knot is home to an exceptional researcher. It so happens that they were instrumental in the construction of this fine vessel, and they're preparing the latest and greatest weapons for our use as we speak. Just a few more hurdles, Sam. Access the South Fort Knot delivery terminal and take care of the main order for me. Добра, зараз уся каманда Магеллан накіравана на тое, каб ремонты асноўныя працягваюцца. Ім патрэбна ўсталёўваць палепшаную зброю на Магеллан. Зараз накіравана на тое, каб яго аснасціць па-новаму. Таму што рыхтуецца канфлікт з Хіксам. Looking clean as a whistle.
Did you notice, Sam? You have a new pair of glasses. I'm not sure who left them here, but I'd say they belong to you now. То есть окуляри тут покинув. Pierre Southern of South Fort Knott, was it? To think his mentor was instrumental to the development. Ось, і ми зараз по сутності пойдемо до чоловіка, який зробив діючу Магеллан з самого початку. Оп, і то. Don't really have anything else to say right now. Тут новые окуляры нейкие подъехали. Хартмановские, зразумел. Хералиграммы, ну, не принципово. Так. Давайте спать до раницы. Ой, зачепились за мои голограммы. Ну, голые и все. О, зараз будем. Я ще что-нибудь доведаемся. Давай, подключай. Thank you for coming. They are after my child. You are the father. Так, ён тата Лу. Прям тата Лу, 100%. Зараз нам гэта па сутнасці прагаварылі. Hello, Sam. Feeling rested and refreshed? I finished preparing your next delivery for you. The equipment to enhance the DHV Magellan's Ось для Магеллана. You'll find it utilizes cutting-edge technology, the fruits of our recent research. Oh, and my mentor also asked that you deliver a hearty good day to Tarman. Anyway, take on the main order and pick up the cargo. Sam, you'll forgive me for using our private line again. I did a deep dive into the DHV Magellan's. Ну, что ты нового доведался? While it is indeed a civilian vessel that has been retrofitted for this mission, the financing for that work appears to have come from Bridget's own accounts, just like the funding for Drawbridge. Ну, па... Наколькі яму вядома, калі ён не хлусіць, калі мы давяраем яму дастаткова, каб верыць у гэтую інфармацыю, я гэта ўсё павінен быў прагаварыць, таму што не давяраю яму ні халеры. Можа быць, гэта і праўда, дарэчы. Гэты момант можа быць і праўда, але ён, па сутнасці, проста для таго, каб... Мне падаецца, ён гэта робіць спецыяльна, каб стварыць больш параноі вакол. Карацей, фінансаванне, нягледзячы на тое, што праект увесь як бы грамадзянскі, так, то бок ён не належыць не дзяржаўны. Усё роўна асноўнае фінансаванне шло з лічных аккаунтаў увогуле былога прэзідэнта Бріджэтс. Ну, з Бріджэт, якая была ў першы час, хто памятае. Вось, то бок яна прафінансавала гэта ўсё з самага пачатку. It would be fair to say that this would make it a government vessel, in effect. Charlie was involved in all of the relevant transactions as well. І Чарлі ў гэтым ва ўсіх транзакцыях удзельнічалі. Мне падаецца, Чарлі гэта Дай Хардман. Of course, it now seems likely that Charlie does not exist, in which case these actions may have actually been the work of APAC. If everything, including... Пачакайце-ка,
Я не разумею, ён прэзідэнт чаго? Ён па тыпу просто ў пачатку гэта адну фразу літаральна было ўкінута, я не зразумеў гэтага моманту. Ён не прэзідэнт ЗША, тыпу, ну, злучаных ЗГА, злучаных гарадоў Амерыкі. Вось, ён іх прэзідэнт альбо прэзідэнт APEC. APEC гэта аўтаматызаваная сістэма, якая дастаўкамі займаецца. Просто настолькі гэта ўсё ў адзін сказ было сказана, што я неяк не ўлавіў, я мог у гэты момант увогуле ў чат паглядзець і ўвогуле прапусціць. У выніку ён зараз просто ён сцвярджае, што па сутнасці гэта даказвае, што тое, што гэта фінансуецца Bridget, гэта атрымліваецца, што яно фінансуецца, што ён сказаў, што тыпу гэта UCA зараз, блин, я зараз запишу геймплей і прям апошні геймплей, давайте апошнюю хвіліну і пераглядзім зараз, што ён сказаў, дакладна слова яго. А божакна, там мой мікрафон записывается. Можна без майго мікрафона? Ну, уже поздно, карацей. Ладно, давайте 3 хвилины. While it is indeed a civilian vessel that has been retrofitted for this mission, the financing for that work appears to have come from Bridget's own accounts, just like the funding for Drawbridge. І гэта, каб вы разумелі, з мікрафона геймпада ўвогуле запісана. Може бути, гэта і правда, до речі. Гэты момент може бути правда, але ён, па сутнасці, просто Так, гэта не тое. працавала... Charlie was involved in all of the relevant transactions as well. Так. Я не розумію. Ён... США. Эй, Вось я тут пайшоў са сваім неразуменнем. ой, то прыйшло. З лічных аккаунтаў увогуле было прэзідэнт... Ось зараз, гэты момант. Ну, з Bridget, якая была ў першы час. Ой, то поки нафиг не пройде. Блін. Charlie was involved Та і, блін. itself. It would be fair to say that this would make it a government vessel. Гэта тады становіцца дзяржаўным караблём, і Чарлі удзельнічаў у ўсіх гэтых транзакцыях, а яго тыпу не існуе. Вось. Это падвышае верагоднасць таго, што Чарлі мае дачыненне да UCA. Окей, гэта праўда, так. Выглядае так яшчэ, што Чарлі увогуле не існуе. У такім выпадку гэтыя дзеянні, магчыма, насамрэч былі дзеяннямі APEC. І я не разумею, як ён да гэтай высновы скокнуў. Калі UCA, мы кажам пра UCA і APEC, гэта адна арганізацыя, альбо ён то кажа іх пра як раздзельныя арганізацыі, а тут ён скоча да высновы, што тады атрымліваецца Чарлі не існуе, і хутчэй за ўсё дзеянні ўсе былі APEC. Дык ён жа тыпу UCA, ты толькі што сказаў. І альбо гэта адно па тыпу адно ў адно злезла. І кіраўніцтва, што просто і гэта на працяг гульні так кажуць. Але у пэўны момант такі, о, не, ну тыпу ёсць UCA, а ёсць APEC. А потом такія, у прынцыпе, адно і тое ж. У пэўны момант. Я не разумею, дзе іх межы адказнасці ў гэтых двух структурах. А чаму я думаю, што мы не будзем давяраць Bridges? Ну, вось пытанне. Не, глядзі, праблема яго ў тым, што гэта Bridget мае далучэнне да гэтага. Гэта таму, што усе нашыя дзеянні, яны, па сутнасці, з'яўляюцца экспансіяй UCA. Так? То бок Амерыкі. То бок гэта тыпу захоп, па сутнасці. Вось, замест таго, каб гэта самае... Я проста не вельмі ўпэўнены, а якая нахрен розніца, грамадзянская гэта альбо дзяржаўная установа робіць? Ну, тыпу, гэта для мяне, шчыра, без розніцы. Яно ўсё роўна распаўсюджвае інтарэсы Амерыкі, як бы. Яны былі зацікаўлены ў гэтай хіральнай сувязі. І ўсё роўна яны будуць мець хоць не прамы кантроль, а можа, там, ускосны нейкі над гэтым. Якая розніца ў гэтым сэнсе? Не ведаю, карацей. Ён прэзідэнт APEC, а пасада прэзідэнта Аб'яднаных гарадоў Амерыкі была змешчаная. Так.
У нас могуць быць прычыны не давяраць, але яму пра гэта ведаць няма адкуль. Ну так, так. Я, карацей, мне просто такое адчуванне, што мне ўціраюць нейкую лухту і я таму успрымаю так это ўсё. Паехалі далей, давайте. Ну вось ён таксама прагаворвае тое, што гэта па сутнасці атрымліваецца, калі гэта дзяржава робіць, то тады гэта тэрытарыяльнае распаўсюджванне. Ну, на мой погляд, калі ты гэта робіш праз сваю нават калі ты дадаеш яшчэ одну арганізацыю ў праслойку сваю, то якая розніца, гэта ўсё роўна будзе распаўсюджванне тваёй ініцыятывы, скажем так, распаўсюджванне. Мне трагічна так ён настолькі драмы з гэтага робіць, што я не разумею, чым драма, гэта ж не праблема. Ну тыпу вы ўсё роўно распаўсюджваліся. Так, вы выкарысталі грамадзянскую арганізацыю, каб пашырыць сваю, ну не тэрыторыю, а свой уплыў як мінімум, калі не тэрыторыю. This is a delicate situation that requires caution, and we cannot afford to ignore the threat that Higgs poses either. As such, your best course of action is to continue to undertake main orders and prioritize linking up the remainder of the continent. As always, I will contact you if and when I learn more. Don't let us down, Sam. Ладно, як скажуць. Так, давайте возьмем гэты заказ яшчэ. Пачакайце, гэта... Так, галоўны заказ для Магеллана груз. Нам прыйдзецца хутчэй усю машыну раздрукаваць, каб даставіць яго. Я думаю, там будзе шмат. Ну, так-то 100% машына спатрэбіцца. Гэта асноўны заказ. Так, давайте машыны. Раздрукаваць. Можа быць, у кагосьці ўзяць просто. Божухна, вось гэты стволка які. Супраць людзей вам сказалі не карыстаць. Там па дароге людзі будуць. Ну, там будуць і біці людзі. Альбо мы асцярожна, можа, людзей аб'едзем. Як я іх аб'еду, ага. Ладно, давайте зробім машыну сабе. Па сваім. Так, ты. Кастамізацыя. Кампаненты. Возьмем стікі Canon, які будзе прыцягваць рэсурсы. Далей. Лёгкі ствол можа быць. Вось я на МП стволы, то бок можна хаця бы трошки пастарае будзе. Калі мы будзем у сутычках удзельнічаць. Шапаваную гуму. Так, мы зараз гэта зробім. Яна нам спатрэбіцца. І файна было бы дадаць брані. Так. І яшчэ дададзім, калі можам, батарэйкі. Не, у нас уже не хопіць на гэта. Ладно, тады і раздрукоўваем як ёсць. І ўсё гэта ідзе ў машыну. А дзе мой вазочак? Вось он. Так. Мы сюды жа складзем, давайте, вазочак. Пакуль. У нас есть дробовик, это болаган, ПХК. Ну, короче, у нас есть наборы. Не, в принципе, я ничего складывать не буду. Тут все нормально. Только размеркуем. Вот. Поехали.
Батарейка маленькая, адзінае што, але я сабе дазволіць не магу больш. Кажа, што у нас ПХК ёсць? Што там? Sam, Дэдман нам тэлефануе. Hartman is away on the beach, so I've taken the liberty of borrowing his ha again in his absence. I've also been making use of my own time on the beach to scour the UCA. Ён таксама збіраў інфармацыю наконт BB0. BB00. As I told you before, it's much easier to get around their security from here. We previously thought that BB00 was placed into storage. Мы раней думалі, што BB0 было размешчана ў сховішчы і потым было адсочана як BB28. To conceal the existence of the core bridge baby. І думалі, што гэта такім чынам брыджы схавалі папярэднія распрацоўкі. Але гэта неправільная інфармацыя. And now we know what really happened. І што насамрэч здарылася. Bridge is intended to decommission and dispose of Брыджы далі пазбавіцца ад BB0, but someone intervened behind the але scenes. хтосьці паўплываў на гэта. BB00 was spared. Яны выратавалі BB0 і назначылі ёй BB28, каб выратаваць яе. 28 serial number. Per the official records, however, BB00 Па афіцыйных звестках BB0 была знішчана. І брыджы з Дума так і думалі. Who do you think was behind this То бок хтосьці deception? падмануў. Well, I determined which account was used to manipulate the Выкарыстоўвалі наступны аккаунт, каб маніпуляваць гэтай запісы. to a Bridges member with the highest level access permissions. Самым высокім доступам As you Бріджит. may have guessed, Sam, it was the leader of the first expedition, Amelie. Амелія. Did it all just to protect. Амелія выратавала Лу і назначила її номер 28. Па афіцыйных I can't believe she went to such lengths. It was thanks to her that you could even meet Lou in the first place then. То бок Амелія з самага пачатку ведала, хто увогуле, ну, што Лу гэта той самы BB0. Дзякуючы зараз пачатчыкам можам не злазіць з машыны, каб забіраць рэчы. Так, нам уздоўж гэтай ракі, па сутнасці, на самы-самы верх ехаць. Ну, цудоўна, мы можам аб'ехаць нават тут ворагаў не павінна быць. Я ўсю першую частку думала, што жонка і дзіця сама загінула ад эксперыментаў Брыджэс. А насамрэч яна ратавала іх усіх. Яна выратавала і Сэма, яна жонку не змагла выратаваць. Так, давайте, можа, на іншы бок пераедзем. Яна вот не ўпэўненая. Не, давайте на іншы бок ехаць. Па сутнасці, яна ўсіх іх выратавала. Я ж тут нормально? Я не факт, что выйду, конечно, але давайте попробуем. О, будет смешно, когда у меня батарейка сядет. О, блин. Давайте ехать как можно худшее просто на прорыв. Еще крустники по дороге собрали. Мы что-то разловали? Все, выбрались. Ну все нормально, нормально. Уф. Атрымліваецца, яна жонка хоць і загінула ў Войдаунце ў тым, але жонка, я так разумею, з успамінаў гэтага таты, жонка памёрла зусім не за гэтага, яна ад кулі памёрла. Там, ну, былі ўспаміны ў гэтага Нілвана, які мы бачылі. Гэта жанчына альбо хтосьці у крыві. Вось. І гэта адбылося падчас нейкай перастрэлкі. То бок, хутчэй за ўсё, ну, з'явіўся нейкі канфлікт, і Войдаунт гэта проста наступствы гэтага канфлікта. Сапраўды праводзіліся эксперыменты, і Лу павінна была быць гэтым самым. Якраз такі... Так, мне праз раку прыйдзецца хутчэй за ўсё пераехаць, так?
Давайте поглядим. Так, мне лепей будет проехать. Коли я не ожидаю сутыкаться. О, блин. Придется вернуться назад, бо я не проеду просто. Можна рампой, до речі, ось як чоловік зробив. Давайте рампу побудуємо. Просто повноцінний мост, повновартісний мост я не побудую. А ось рампу без проблем. Так, де вона там? Ось. Я сподіваюся, як це зараз дрона не скончиться. Уі. Ну, це давно. Другая червона плямка, ну не павінна ж. Але груза у мяне даволі шмат, і машину я пакінуть не магу. Так. О, яшчэ далёка. І нават левей трэба забіраць. Я у гэтым снезе трошки заблукаў. Я спадзяюся, зараз я змагу з'ехаць уніз, не абваліўшыся там вельмі моцна. Не, ведаеце што? Поехали назад, а? Объедем трохи. Нарэчы, машина адчуваецца просто цудоўна на гэтым снезе. Ну, я, атрымліваецца, я дзесьці прапусціў паварот. Так, вось оно. Мы на правильным месцы, на правильным баку, але тут гора трошки раздзялілася і трэба было вось тут завярнуць. У нас толькі бурчик з пакемонаў, так. Я, па сутнасці, сустракаўся з такімі босамі толькі адным. Гэта двума. Адзін мне войдаут зрабіў, другім бурчик. Вось і ўсё. Няма ў мяне больш варыянтаў. Мне спецыяльна патрэбна выклікаць босаў, каб атрымаць сабе. Мы можам зрабіць пэўнае паляванне на пакемонаў, але я мэтанакіравана зараз спрабую прасунуцца па сюжэце. Ось. Гранатомет. Ладно, не, это не потребно. Винтовки. Тут докладно будет бойка. Я прям... Этой груза тут не просто так. Пакет с кривёю. Зусім не подозрона. Ракетница, пакет з крывёю, шотган. Зараз я гэта ўсё буду і выкарыстоўваць як зброю. Частку разбяру, мне столькі не патрэбна. Яшчэ один гранатомет. Ладно, поехали внутрь. Голова яшчэ павінна быць. О, божухна. Так, давайте-ка мы гэта
Гэта наша машина, а там машина іншага чалавека. Давайте яе. Пасля таго, як я, атрымліваецца, пабудаваў, яму прям пералазіць там патрэбна складаней. Давайте гэтую машину отправим у гараж, альбо подзелімся з іншымі людзьмі, будзем сваёй карыстацца. Так, сховішча... Не тое. Дзе тут? Гараж. Гэта... Я бы хацеў падзяліцца з іншымі людзьмі. Давайте разберем просто. Можа быць, патрэбна было падзяліцца грузам з іншым. Не ведаю, карацей, як. Не, вось знизу залазить. Цікаво. Вось наша достава. Давайте не гэта, а даверым адразу грузы іншым гульцам. Потому что, калі будзе бойка, я не буду ўсё роўно сховішча гэта даставаць, там нешта рашаць. І зноў жа не буду дастаўку гэту рабіць. Зараз перапрацуем трошки тое, што ў мяне ёсць, зброі. Маска, я пакуль пазбаўлюся ад яе. Металы таксама. Шотган гэтыя лёгкія я пакінуў. Стелс голагранату я... Вось это перапрацуем. Это дакладна у нас пойдзе. Вінтоўка, яшчэ адзін шотган, машинган, гранатамёт адзін пакінуў, ракетніцу пакінуў, гуму аддам. Бо, падаецца, мне будзе бойка. І ось зараз достава. Трэба ўжо скончыць, але мы дакладна зараз паглядзім, што будзем, што нам скажуць. Я ўпэўнены зараз нешта будзе. Welcome back, Sam. I see you come bearing gifts. Just give me a moment to check your cargo. Пачакайце-ка, тут бойка была, тут яна ўжо была. Можа быць, яе зараз не будзе. Я зразумеў, гэта ж бойка была дагэтуль. Мы тут якраз з босам і біліся. Там тут і валяецца рознага. Here's a little something for you. Feel free to use it. О, голограмма Тармана есть у нас. Cannon for immediate use and look into making improvements to the other armaments as well. It won't be long now till the DHV Magellan is fully operational. Fragile and the others should be back soon too. Anyway, I'd better hurry up and see to the remaining repairs. Thanks again, Sam. А ось і Чарлі. Давно не Your бачили. next objective will also be your last. Terminal Fort Knott. To put them on the grid, you'll first need to link up the Southern Environmental Observatory. It's safe to assume that this final step will be the most challenging yet. For now, you should rest in the private room to ensure you're well prepared for what's to come. Ну, як яны сцвярджаюць, па сутнасці апошні рывок у Аўстраліі застаўся. Вось. Ну, глядзіце, калі зараз, можа быць, яшчэ касанка будзе, калі пойдзем у свой пакой. І хутчэй за ўсё ў сваім пакоі і спынімся на сёння. Заўтра будзем падключаць рэшту Аўстраліі.
З гола-гранатай стелс прасцей, але ў снедзе небяспечна. Ну, прычапіліся да гэтай гола-гранаты. Ну, гола. Ну, я... Ну, памыліўся. Хопіць. Супакойся. Чат. Што вы робіце? Адкуль гэтае падазронае святло такое, а? Праверыць лу. О, музычку чую. Жахі зноў будуць. Sam, the next site you'll be putting on the grid is the Southern Environmental Observatory. But there have been some developments. Armed survivalists have established a base in between us and the observatory, and they've also set up some chiral jammers. Now, we won't be able to proceed with our plans until they're out of commission. And that's not our only concern. Ghost mechs have been spotted in the region, and we have every reason to assume that they're making preparations to hinder our efforts. I'm afraid it's only going to get tougher from here on out. Once you've finalized your preparations, accept this main order from the delivery terminal. Ну, карацей, апошняя частка будзе шмат стралялак, таму што тут шмат узброеных чэлаў. Плюс яны яшчэ выкарыстоўваюць гост-мехаў, і яны базу паставілі літаральна, каб нам ну, перашкодзіць. Вось. Калі так паглядзець, ну, хутчэй за ўсё, ну вось. Ну як база, гэта тая база, якую мы бачылі. Мы яе можам і аб'ехаць, калі жадаем. Это не такая вялікая праблема, дарэчы. Ну да ладно, у любом выпадку мы гэтым займацца будзем ужо заўтра. Я думаю, я не ведаю канкрэтна, можа быць, варта было бы рабіць дадатковыя квесты, але мне падаецца, зараз мы будзем зачыняць поўнасцю Аўстралію ужо, і потым толькі, можа быць, рабіць дадатковыя квесты, паглядзім. Сюжэт цікавы, мне цікава глядзець далей сюжэт. Я не вельмі жадаю спыняцца. О, смала, дарэчы, разлітая, прям сочыцца з даху. Вось, я жадаю паглядзець далей, мне цікавы сюжэт, мне хацелася парабіць дадатковыя квесты, але я думаю, я не ведаю, які момант іх рабіць так-то. Тут альбо прямо зараз спыняцца, але ж і сюжэты паглядзець таксама хочацца. Ну ладно, вырашым заўтра, хутчэй за ўсё пойдзем па сюжэце далей, і там ужо падумаем што-небудзь, папрыдумваем. Вось, а на гэтым я вас буду перадаць далей, я хоць сёння і пазней пачаў, вось, але затрымлівацца я таксама не магу, мне патрэбна ісці працаваць. Глядзім, усе на месцы зараз стрыміць, я да яго у вас перадам. Што ў яго зараз? Hollow Knight, так? Падаецца так. Так, ён зараз у Hollow Knight. Я вас да яго перадам, а вам жадаю добрага дня, добра вам адпачыць. Калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Спадзяюся, шмат працы не будзе, а грошыкаў будзе шмат. Вось. Паляцелі, да, усе на месцы.